Вітаю спадарства, гэта жывы эфір Белсату. Для вас працуе Віталь Бабін і Юлія Лабанова. Спецпасланнік ЗША ў Беларусі наведаў Менск і сустрэўся з Александром Лукашэнкам. Ён правёў з ім перамовы. Ранейшыя такія падзеі былі выкліканы вызваленнем палітвязняў. Улічваючы гэты кантэкст, такія спадзевы застаюцца і цяпер, таму Белсат працягвае сачыць за развіццём падзеяў. Ёсць неафіцыйная інфармацыя пра тое, што рэштка беларусаў вызваленых застанецца ўнутры краіны, а частка выедзе за мяжу. Уласна, пра сітуацыю і сочыць на іншым баку мяжы ў Літве наша калега Аліна Коўшык, рэдактарка Белсату. Аліна, вітаем цябе і распавядзі, якія ў цябе навіны. Прывітанне, дарагія сябры, мы ўсе з вами хутчэй у чаканні добрых навінаў, таму што на дадзены момант пацверджанню няма, але з'яўляецца неафіцыйная інфармацыя. Па неафіцыйнай інфармацыі сярод вызваленых людзей знаходзіцца Эдуард Пальчыц, наша калежанка Каця Андрэева, праваабаронца Наста Лойка, Мікіта Залатароў і яшчэ шэраг асобаў, але хачу падкрэсліць вельмі важна то, што сцяж гэта інфармацыя не пацверджаная. Пакуль яе падаюць некаторыя калегі з выданняў, але на дадзены момант мы ўсе чакаем, паколькі аўтобусы прыедуць на мяжу, і тады будзе дакладна вядома, хто сапраўды зможа перасекчы яе. Чакалася досыць вялікага вызвалення, казалася лічба 200, нават 300 чалавек, але выглядае на тое, што ў Вільню збіраюцца прывесці невялікую групу, называюцца лічбы 15-20 асобаў, рэшта вызваленых вязняў паводле таксама непацверджанай інфармацыі атрымаюць магчымасць застацца ў Беларусі. Гэта штосьці новае ў параўнанні з тымі іншымі хвалямі вызваленняў, у якіх былі задзейнічаныя амерыканцы. Нагадаю, што гэта ўжо 4-е вызваленне, за якім мы сочым разам з вами, але ўсцяж кожны раз яно вельмі хвалюючае. Папярэднім разам сюды пад амерыканскую амбасаду ў Вільні, куды прыехаў Джон Кол разам з Крысам Смітам і таксама нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі. Рэшта палітвязняў былі вывезены в Украіну. Сёння чакаецца зусім іншы варыянт. Хутчэй за ўсё мы зможам пабачыць палітвязняў праз зум-спалучэнне з нейкага месца, якое на дадзены момант невядомае. Але, ведаеце, я лічу, што бяспека тых людзей, якія яшчэ ўсцяж знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, яна самая галоўная, і таму спекуляваць і казаць пра тое, што яшчэ не пацверджана зарана, але мы бачылі, якой была сустрэча ў Менску. Лукашенка спрабаваў зрабіць як мага лепшую, твар усміхаўся, рассыпаў кампліменты, хацеў паказаць, які ў яго добрыя адносіны з амерыканцамі. Джон Кол таксама пасміхаўся і стараўся падгуліваць Александру Лукашэнку, запрашаючы яго і ў Злучаныя Штаты, і ў Раду міра, і на сустрэчу з Трампам. І Лукашенко казаў пра тое, што, маўляў, можа быць наладжана наўпроставае спалучэнне паміж Менскам і, не ведаю, Злучанымі Штатамі, Вашынгтонам, напрыклад. Але ўсцяж мы чакаем на тое, каб амерыканцы пацвердзілі, які сапраўдны быў змест гэтых перамоваў. Што было зразумела, гэта тое, што Александра Лукашэнку вельмі моцна хвалюе лёс іншых дыктатараў, які Венесуэла, Іран, моцна не дае яму спаць апошнімі днямі, і ён, відаць, вельмі хацеў заручыцца падтрымкай амерыканцаў дзеля таго, каб сапраўды адчуваць сябе трошкі больш бяспечна і паказаць, што ён сапраўды кантралюе сітуацыю ў краіне. Але падаецца, самае галоўнае ў тым, каб не толькі адбываўся вось гэты гандаль людзьмі, вызваляліся часткі людзей пад нейкія прэферэнцыі, але перадусім, каб спыніліся рэпрэсіі. На гэта пакуль нічога не ўказвае. Папярэднім разам, калі я працавала тут у Вільні, тут было вельмі шмат людзей. Сёння, як вы бачыце, амаль няма. Ёсць кропкава некаторыя асобныя журналісты, якія падыходзяць і таксама чакаюць. Паколькі інфармацыі ніякай няма, мы чакаем.
Па маіх крыніцах недзе каля 17 гадзіне віленскага часу аўтобусы павінны быць на мяжы, таму ў сцяж яшчэ яны не даехалі. Так што, шаноўнае спадарства, нягледзячы на то, што пэўныя крыніцы падказваюць, што каля 10 чалавек ужо ёсць у спісе і пацвярджаюць пэўныя прозвішчы, мы з вами будзем пільнымі, будзем чакаць на пацверджаную інфармацыю і, канешне же, тут у Вільні сабіраць для вас самыя свежыя каментары. Вялікі дзякуй за гэтую інфармацыю. Аліна Коўшык, галоўная рэдактарка Белсату, безпасярэдня каля амерыканскай амбасады ў Вільні знаходзіцца. І, канешне, яшчэ будзем з ёй злучацца, як і з іншымі нашымі экспертамі, каб абмеркаваць гэтую сустрэчу ў Менску паміж Джонам Коулам і Александром Лукашэнкам. Зрэшты, рыторыка апошняга не змяняецца. Ён кажа пра тое, што палітычных зняволеных у Беларусі няма. І, прынамсі, у гэтай размове зноўку гучаць ўсё тыя ж самыя ягоныя заявы, хаця, в прынцыпе, ён назваў гэтую сітуацыю праблемную. Давайте послухаем. Куда же мы денемся от проблемы, которую Крис очень контролирует, так называемые политзаключенные, хотя я постоянно склоняю вас к тому, что у нас нет политических статей, никаких политзаключенных у нас нет. Есть правонарушители, но мы с вами обсуждали заочно эту проблему в переписках. Думаю, что в основном мы пришли к определенному мнению, и белорусская сторона готова следовать наших с вами договоренностей. Думаю, что особых тут проблем не будет, как и по другим вопросам нашей повестки дня. Ну, вось адметна, што афіцыйная частка пратакольная гэтых перамоваў доўжылася 7,5 хвілінаў усяго. Таксама амерыканскую дэлегацыю сустракаў старшыня КДБ Іван Церцель, но пазней былі закрытыя перамовы 2 гадзіны, падчас якіх Лукашенко ўжо абмяркоўваў кулуарна усе гэтыя умовы і ўсе спецыяльныя свае запатрабаванні. Тым не менш, інфармацыя, якая трапіла ў гэту афіцыйную частку адкрытую, дае меркаваць падставы пра тое, што размаўлялі таксама не толькі пра вызваленне, напрыклад, палітвязняў або зняццё санкцыяў, але таксама пра геапалітычны кантэкст. Лукашенко казаў і пра рэгіянальныя праблемы, пра вайну ў Іране, на Блізкім Усходзе, пра Венесуэлу, пра Украіну. Прапанаваў абмеркаваць, то бок, такія глобальныя справы. І давайте послухаем, что он сказал. Моя точка зрения по глобальным проблемам, особенно по ситуации на Ближнем Востоке, будет важна для вас, поскольку вы воюете против наших друзей, и я готов откровенно поговорить на эту тему. Очень хотел бы, чтобы мою точку зрения вы донесли до Дональда Трампа. Я по-прежнему, несмотря на определенные ошибки, как я считаю, Соединенных Штатов, являюсь сторонником вашего президента. Трампіст, так себе называе Александра Лукашенко, і разам з тым сам Джон Коул у тым ліку заяўляе пра тое, што ніхто, апрача Дональда Трампа, не ўплывае на ягоную палітыку і таксама на самыя перамовы з Александром Лукашенком. Зрэшты, спецпасланнік ЗША у Беларусі падышоў да прэсы, дзе таксама зрабіў шэраг заяваў. Also, we talked about possibly a trip to the United States by the President Lukashenko. Мы обсудили также возможную поездку президента Лукашенко в США и будем работать над тем, чтобы это организовать. Президент Трамп постоянно говорит о президенте Лукашенко, отзывается о нем как о своем очень хорошем друге и об уважаемом мировом лидере. Какое-то время тому назад мы были разочарованы тем, что президент Лукашенко не смог приехать на заседание Совета мира, которое недавно состоялось в Вашингтоне. Но президент Трамп пригласил президента Лукашенко поучаствовать в любых других заседаниях Совета мира. Мы обсудили этот вопрос. Президент Лукашенко сказал, подтвердил, что он примет участие в одном из заседаний Совета мира. Ну што, гаспадарства, вельмі чакаем вызвалення палітвязняў, пакуль ёсць толькі неафіцыйная інфармацыя, пакуль называюць прыкладны спіс тых, каго імаверна вывезуць у Літву. Сярод іх Кацярына Андрэева або Бахвалова, журналістка Белсату, якая атрымала
просто драконаўскі тэрмін, і абвінавацілі і ў здрадзе дзяржаве і затрымалі падчас акцыі у памяць Бандарэнкі ў Менску. Таксама Эдуард Пальчэс, магчыма, будзе вызвалены, папулярны блогер, публіцыст. Анастасія Лойка, праваабаронца, усе мы яе памятаем, і Мікіта Залатароў, адзін з самых маладых палітвязняў беларускіх. Яшчэ шэраг імёнаў ёсць, да 9 асобаў пакуль называюць, але гаспадарства пакуль аўтобус не перакрочыў мяжу. На жаль, мы не можам пацвердзіць гэтай інфармацыі, ну і будзем сачыць за развіццём падзеяў у жывым эфіры. Ну а пакуль будзем, канешне, яшчэ размаўляць пра візіт Джона Коула ў Менск. Зрэшты, амерыканскі чыноўнік ужо не ўпершыню наведвае сталіцу Беларусі, не ўпершыню сустракаецца з Александром Лукашэнкам. І цяпер я прапаную вам, спадарства, разам з намі ўзгадаць гэтыя візіты і чым яны скончыліся. 2025 год увайшоў у гісторыю як час самага маштабнага выхаду на волю палітвязняў. Гэта стала магчымым пасля таго, як афіцыйны Менск пачаў выкарыстоўваць зняволеных як капітал для наладжвання сувязяў з Захадам. Новая адміністрацыя ЗША змяніла стратэгію ізаляцыі на тактыку наўпроставых перамоваў. Глебу для іх пачалі рыхтаваць яшчэ падчас візіту Кевіна Дойла ў кастрычніку 24-га, Крыса Сміта на пачатку 2025-га. У красавіку Менск зрабіў аднабаковы жэст і вызваліў на просьбу Дональда Трампа грамадзянина ЗША Юрася Зянковича. Какие люди у нас! 21 чэрвеня 2025 года пасля сустрэчы амерыканскай дэлегацыі з Кітам Келагам і Джонам Коулам з Лукашэнкам на волю выйшлі 14 чалавек, у тым ліку Сергей Тихановский. Слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Наступны візіт Коула адбыўся 11 верасня. Тым разам рэжым адпусціў яшчэ 52 асобаў. Сярод іх Ігора Лосіка, а таксама Ірыну Слаўнікаву, Евгена Меркеса, Ларису Шчыракову ды іншых працаўнікоў Белсату. Узамен Вашынгтон зняў санкцыі з авіякампаніі «Белавія». Большасць вызваленых тады прымусова вывезлі ў Літву. Сярод іх быў і Мікола Статкевіч, аднак на мяжы ён адмовіўся пакідаць Беларусь. Палітыка вярнулі за краты. Передайте Трампу, что мы что-то должны сделать. В связи с этим и мы сделаем. У лістападзе Дональд Трамп намінаваў Джона Коула на пасаду спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША для Беларусі. Пазней, 13 снежня мінулага года, адбылося самае масавае памілаванне і высылка, што закранула 123 чалавек. На волю выйшлі Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, Павел Северынец. За іх адміністрацыя Трампа зняла амерыканскія санкцыі на экспарт беларускага калію. Акрамя вызваленняў на падставе дамоўленасцяў з амерыканцамі, з 2024-га зафіксавана 12 хваляў унутраных памілаванняў. Найчасцей прозвішчы памілаваных не называліся, а людзі засталіся на тэрыторыі Беларусі. Некаторыя імёны вядомыя. Кіраўнік партыі БНФ Рыгор Кастусёў, цяжарная фотоілюстратарка Наталья Левая. Спадарства. І я нагадаю, што у летась было 4 хвалі вызвалення палітвязняў з удзелам Джона Коула. Яны адбыліся ў лютым, у чэрвені, у верасні і ў снежні. Спадзяёмся, што гэты прыезд таксама прынясе вызваленне людзей з-за кратаў. Ну а сярод вызваленых пры пасярэдніцтве Джона Коула была таксама наша калежанка Ірына Слаўнікава. Вітаем вас. Вітаю, калегі. Ірына, вось калі назіраць тое, што адбываецца цяпер, перамовы Джонам Коулам, удзел Церцеля, ці нагадвае, ці дае гэта падставы меркаваць, што ўсё ж такі, таксама выйдуць людзі на волю? Я на гэта вельмі спадзяюся і вельмі радая гэтым звесткам. На жаль, яны яшчэ не пацверджаны, і меня вельмі цешыць той факт, што не ўсіх людзей ўсё ж такі будуць вывозіць з Беларусі, і большая частка людзей там застануцца са сваімі роднымі і ўдома, бо ўсё ж такі, калі чалавек апынаецца ў эміграцыі пасля колькі гадоў зняволення, гэта вельмі цяжка, асабліва людзям такого сталага ўзросту, без сувязі, без мовы. Гэта цяжка, я цешуся, калі гэта менавіта так і будзе. Сёння прагучала абяцанне Коула зарганізаваць візіт Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты, ледзь не асабістую сустрэчу з Трампаў. Ці гэта цана фактычна выйсці з ізаляцыі каштуе таго, каб людзі засталіся ў краіне, як вы думаеце?
Ведаеце, калегі, я стаю на баку таго, каб весці перамовы. Ну, не ведаю там, на якіх умовах, што, ну, канешне, там нейкі ціск мусіць заставацца, але людзі, як мы бачым, у выніку гэтых перамоваў людзі выходзяць усё ж такі на волю. І я прытрымлюсь, ну, я кажу, я прыхільнік гэтых перамоваў, каб людзі як мага хутчэй выходзілі. Ну, як мы ведаем, што на гэты момант там больш за 1000 чалавек, і калі з такой працягласцю яны будуць выхадзіць, гэты працэс можа зацягнуцца. А кожны дзень у турме, у няволі, гэта вельмі цяжка, тым больш улічваючы, што, як я казала, там знаходзяцца людзі вельмі сталага ўзроста, з хранічнымі захворваннямі, і для іх кожны дзень там, ну, гэта вельмі цяжка. І не будзем забывацца пра родных, якія чакаюць, і можна уявіць проста стан родных, якія вось кожны раз, вы казалі, Юлія, што, ну, гэта ўжо 4-я хваля, як бы, што яны сядзяць проста манітораць вось гэтыя тэлефоны, і можна проста уявіць, як гэта цяжка, калі яны не знаходзяць прозвішчы сваіх родных у гэтых спісах. Як гэта было з Валентинам Стэфановічам мінулы раз, калі папярэднія журналісты паведамлялі непраўдзівую інфармацыю, але быў, магчыма, проста не пацверджаны, што ён знаходзіўся ў спісах. Зрэшты, Алесь Бяляцкі быў вызвалены тады. Ірына, вось калі Лукашенко кажа, і заўсёды ён так кажа, адмаўляючы той факт, што ў Беларусі існуюць палітычныя вязні, якія эмоцыі канкрэтна ў вас выклікаюць вось гэтыя заявы? Ну, як можна назваць гэтых людзей? Ну, наколькі я паспела сёння паглядзець навіны, тому што, так, это людзі, якія здзейснілі злачынства, але людзі сядзяць там за сваё меркаванне, за выказванне сваёй волі, за думкі. І мне падаецца, гэта асноўны крытэр, што гэтых людзей менавіта можна далучыць да палітвязняў. Калі яны выказвалі, ну, напрыклад, у мірных пратэстах сваю волю, там бранілі свабоду слова, то іх нельга інакш назваць, як палітычнымі вязнямі. Усё ж такі паступае інфармацыя, што частка застанецца вызваленых у Беларусі, але частку вывезуць. Калі згадваць вось вашыя эмоцыі, ваше адчуванне пасля таго, як вас гвалтоўна вывезлі з Беларусі, што вы цяпер можаце параіць людзям, якіх спаткае такі ж лёс, а можа таксама іх сваякам? Ну, ведаеце, як бы не магу нічога параіць, бо кожны мусіць гэта прыняць, зрабіць гэты выбар. Я тады неаднойчы ў інтэрв'ю распавядала, што як бы мне не важна дзе, але я на волі. І вось люблю гэтае жыццё, але так, мне пашчасціла, што у меня муж, у меня сябры, калегі, як бы знаходзяцца ў Варшаве, і таму я сябе тут вельмі добра адчуваю, як бы. І людзям, ну, даваць парады ў такіх умовах гэта цяжка, але проста хочацца, каб гэтыя людзі адпусцілі турму, не везлі ее з сабой сюды, і пачыналі гэтае вольнае жыццё, бо это проста ім варта ўявіць, колькі іх чакае такіх добрых эмоцыяў, файных сустрэчаў. Так, на пачатку будзе цяжка, але гэта можна ўсё пераадолець. Гэта не турма. Это, ну, немагчыма нават параўноўваць. Ірына, знаходзячыся ўжо тут на волі, па іншы бок мяжы з Беларусю, ці вам удалося адчуць таксама у еўрапейскіх краінах нейкую абазнанасць таго, што ў Беларусі па-ранейшаму працягваюцца рэпрэсіі, што знаходзяцца сотні палітзняволеных за кратамі, ці ўвогуле еўрапейцы і ў еўрапейскіх краінах пра гэтую праблему ўжо фактычна не чуюць? Вы ведаеце, калі я толькі вось, ну, прыехала сюды, і нават па дарозе з Вільні у Варшаву, мы там спыняліся на некай там станцыі аўтазаправачнай, і мяне здзівіла тое, што мужчына, які там працаваў, ён ведаў пра тое, што вось у Беларусі вызвалілі палітвязняў, і ён так падыўлёна говорит: так гэта вы? Я кажу: так, это я вось учора там ці калі там пару дзён таму, і гэта было. І я не магу казаць, што шараговым грамадзянам
еўразвязу гэта тэма такая нецікавая, і яны ў ёй абазнаныя. Ну, як бы яны сочаць за ёй, ну, канешне, не так, як беларусы, але яна так, ну, у паветры ёсць. Таксама хочу закрануць Кацярыну Андрэеву, калі ўжо імя фігуруе. З аднаго боку Лукашенко казаў, што ну, мы выпусцім частку людзей, няхай яны застануцца ў краіне, але наведваючы Дрыбінскі раён, таксама згадаў, што таму праводзім праверкі баявой гатовасці, і каб людзі не парушалі закон. Ну, то бок складваецца ўражванне, што ўсё ж такі ён баіцца, калі нейкая пратэсная сіла застанецца ўнутры краіны. Так вот, вось Кацярына, на вашу думку, гэта тая асоба, якой баіцца Лукашенко? Яна паедзе за мяжу, каб будзе вызваленая, або застанецца ў краіне? Бо з іншага боку, калі таксама выйдзе, хіба што яна зможа шмат што расказаць прэсе? Ну, меркую, што нашай Кацярыне ёсць што распавесці будзе, і шмат чаго распавесці. Я вось, ну, памятаю, я некалі казала, што Лукашенко уже 2 разы перамог. Як бы. І варта паводзіць сябе як пераможца. Вось, ну, ты перамог, ну, чаго ўжо баяцца? Уже прашло, мінула больш за 5 гадоў. Всё. Як бы, калі асяроддзе і ты сцвярджаеш, што ну, улада непахісная. Чаму ты баішся 1000 чалавек, якія знаходзяцца ў турмах, і не можаш адчыніць брамы, каб яны ўсе выйшлі? Пытанне рытарычнае, напэўна, таксама маючы на ўвазе Міколу Статкевіча, калі Александр Лукашенко вызваляў, то рызыкаваў у нейкім сэнсе, тым не менш вызвалілі палітыка толькі ўжо пасля таго, як ён перанёс інсульт, узняволенне. Абавязкова пра новыя заявы спадара Статкевіча мы пагаворым, а Ірыне вялікі дзякуй за гэтую размову. Дзякуй, Ірына. Разам з вамі чакаем на добрыя навіны. Ірына Слаўнікава, наша калежанка, а таксама была палізняволеная, была в нашай студыі. Ну і Мікола Статкевіч распавёў, як выжываў у зняволенні, чым займаецца цяпер у сваім звароце. Палітык апісаў умовы ўтрымання, якія, кажа ён, маглі прывесці да гібелі. Галоўнай задачай для сябе ён называе не зламацца ні фізічна, ні псіхалагічна. Давайте паглядзім матэрыял. У сваім аповедзе Мікола Статкевіч падрабязна апісвае гады, праведзеныя ў ізаляцыі. Гаворка ідзе не толькі пра строгія ўмовы, але і пра сістэмны ціск. Мяне 6 разоў запар каралі 6 месяцамі адзіночнай камеры. Гэта памяшканне памерам 1 на 3 метры. Прагулянкі ў не нашмат большай, амаль глухой металічнай скрыні пад металічным дахам са штучным асвятленнем нават днём. Цяжкавата гадамі не бачыць неба над сабой, нават праз сетку. Ды яшчэ 1-2 разы штомесяц трапляць у шыза, у якім я правёў агулам каля года. Такога там яшчэ не рабілі ні з кім. Дасведчаныя арыштанты казалі, што мяне умертвляюць типа па естественным прычынам. Акрамя ізаляцыі, ён сутыкаўся з рэгулярнымі накіраваннямі ў штрафны ізалятар і адсутнасцю сувязі з вонкавым светам. Асабліва цяжкою стала адсутнасць інфармацыі пра блізкіх. Каб выжыць, Статкевіч выпрацаваў уласную стратэгію. Пастаянны рух нават у цеснай камеры, фізічнае практыкаванне, чытанне кніжак і самаадукацыя. Ён вывучаў філасофію, сацыяльную псіхалогію, спрабаваў вучыць англійскую мову і нават у ізаляцыі прадумваў навуковыя тэксты. Аднак сур'ёзным выпрабаваннем стаў стан ягонага здароўя. Пасля перанесенага ўжо другога ковіда жыццёва важныя лекі замянілі на менш эфектыўныя. У выніку ён перанёс інсульт. У мяне ёсць усе падставы лічыць, што гэты інсульт быў справакаваны штучна і наўмысна. Але лекары ў турэмных больніцах, дзякуй ім, зрабілі ўсё, каб мінімізаваць яго наступствы. Ён не закрануў ніводнай з фізічных функцыяў майго арганізму, акрамя маўлення. Зараз я адчуваю сябе добра. Ціск пастаянны для мяне 120/80. І зноў пачаў заняткі фізкультурай. Мікола распавядае, што цяпер рэгулярна займаецца онлайн з лагапедам і паступова аднаўляе маўленне, хоць на гэта яшчэ патрэбны час. Пры гэтым адзначае, што з боку ўладаў ціск не знікае і, кажа ён, толькі дадае эмацыйнага напружання. Варта адзначыць, што перад сустрэчай у Менску Джон Кол наведал Вільню, Літву, дзе сустрэўся з прэм'ер-міністркай гэтай краіны. І у тым ліку яны абмеркавалі і гібрыдныя атакі з боку рэжыму Лукашэнкі, і вось гэтыя атакі з паветранымі балонамі, і
падтрымання Лукашэнкам вайны ва ўкраіне, геапалітычныя праблемы і геапалітычную сітуацыю. Ну і таксама у Вільні за сітуацыяй сочыць наша калежанка Глафіра Жук, якая знаходзіцца бліз офісу Святланы Ціхановскай. Глафіра, вітаем цябе, якія адтуль апошнія навіны? Вітаю. Пачала з'яўляцца інфармацыя пра выпушчаных палітзняволеных. Паводле непацверджанай інфармацыі цяпер чакаюць вывазу ў Літву. Сярод іх журналістка Белсату Кацярына Бахвалова-Андрэева, Кірыл Казей, Александр Казлянка, Дмітрый Кубараў, Мікалай Куляшоў, Наста Лойка, Сяргей Маўшук, Эдуард Пальчыш і Мікіта Залатароў. Дакладна пра вызваленне гэтых асобаў стане вядома пасля таго, як яны перасякуць мяжу. І паводле звестак Белсату гэта мае адбыцца о 19-й па менскім часе. Тым часам фонд Байсол адкрыў тэрміновы збор на вызваленне на вызваленых палітвязняў, якія атрымаюць каля 1000 еўра. Гэта стане вядома пасля таго, калі ўжо афіцыйна аб'явяць, колькі людзей апынуліся на волі. Студыя. Глафіра, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Канешне ж, будзем чакаць яшчэ афіцыйныя заявы прадстаўніцтва офісу Святланы Ціхановскай у Вільні. Там знаходзіцца ў тым ліку яе дыпламатычны дарадца Дзяніс Кучынскі. Ну а пра самую падзею, як яе сустрэлі ў Брусэлі, таксама дзе знаходзіцца дэмакратычная лідарка, паговорым крышку пазней. Ну а пакуль спадарства нагадаем, што вызваленне палітвязняў летась у верасні адбывалася раптоўна. 52 зняволеных двума аўтобусамі вывезлі з турмаў і калоніяў да мяжы з Літвою, адпусцілі без дакументаў. Адзін з іх, Мікола Статкевіч, не перайшоў мяжу, а застаўся ў Беларусі, за што зноўку трапіў у турму. Астатнія былі вымушаныя ехаць у Літву. Конечно, это же чувство невероятного счастья. Ви точно знаєте ціну боротьби, і тому я думаю, що у вас буде можливість мати ті чи інші проявлення за кордоном. І, напевно, меседжі від вас будуть важливі. Я вдячний українському боку за те, що він нас прийняв без документів увогуле. Спасибо огромное украинской стороне, польской стороне, литовской стороне. Огромное спасибо американцам. Мы вольныя, але гэта мы, прынамсі, шмат хто з нас разлучаны са сваякамі, шмат хто з нас яшчэ мусіць шмат попрацаваць, каб вярнуцца да нармальнага жыцця. Ну, гаспадарства, як і абяцалі, збіраем таксама усю плеяду рэакцыяў у еўрапейскіх сталіцах, у тым ліку у сталіцы Еўразвязу Брусэлі, дзе знаходзіцца наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Спадзяюся, што, Алесь, чуеш нас і можаш нам таксама распавесці падрабязнасці. Алесь, ці чуеш нас? Прывітанне, добрый дзень. Ну, выглядае пакуль на тое, што няма сувязі з Алесем Сілічам, але мы абавязкова вернемся ў Брусэль, каб даведацца, якія ж заходнія рэакцыі прагучалі сёння у Еўрапарламенце, і не толькі. Я толькі хачу нагадаць спадарства, ці, можа, хутчэй паведаміць такую інфармацыю, што вызваленне палітвязняў гэта вельмі нечаканая падзея для ўсіх, і у тым ліку для сваякоў гэтых асобаў. Таму праваабарончы цэнтр «Вясна» запусціў гарачую лінію, па якой сваякі вызваленых асобаў могуць даведацца інфармацыю, кантакты, можа быць, штосьці яшчэ. Гэта тэлеграм-хотлайн 2025-12. Туды можна пісаць на гэтую лінію і
Спадзяюся, што як толькі будзе абнаўляцца інфармацыя, то сваякі атрымаюць доступ, кантакты і іншыя акалічнасці. Ну і, канешне ж, сёння у нашу студыю завітаюць палітыкі, у тым ліку Павел Латушка, крышку пазней, дзе абавязкова абмяркуем, у прынцыпе, усе рэакцыі на гэтую сустрэчу, якая адбылася ў Менску паміж Джоном Коулам і Александром Лукашэнкам. Гэты працэс працягваецца, гаспадарства, нашы каманды працуюць у розных кропках, таму абавязкова, канешне, сачыце за навінамі разам з намі, ставце упадабанні, каментуйце гэтую трансляцыю, калі гэта для вас бяспечна. Мы працуем сёння для вас у адмысловым выданні. Я Віталь Бабні, Юлія Лабанова. Хачу, канешне ж, яшчэ нагадаць пра тое, што у нас па-ранейшаму маецца сувязь наўпроставая з Брусэлю, але Сіліч, калі ласка, калі ёсць сувязь, то пакуль няма сувязі. Пакуль няма сувязі, гаспадарства, я хачу нагадаць, што падчас хваляў вызваленняў, якія адбыліся пры пасярэдніцтве амерыканскай дэлегацыі, упершыню сёлета гавораць пра тое, што частка асобаў магчыма застанецца ў Беларусі. А ўсё неспроста, ўсё магчыма таму, што міжнародны крымінальны суд у Гаазе пачаў расследаванне за трансгранічныя злачынствы рэжыму Лукашэнкі, а тут таксама маецца на ўвазе прымусовы вываз з краіны асобаў. І на працягу 6 гадоў лукашэнкаўцы, адказныя за пераслед і прымусовай дэпартацыі людзей, смяяліся са справаздачаў ААН з патрабаваннямі спыніць рэпрэсіі. Цяпер іхныя чыны могуць мець больш канкрэтныя наступствы. Офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда ў Газе расследуе беларускую справу паводле артыкулу «Злачынствы супраць чалавечнасці». На выхадзе магчымыя ордары на арышт, а потым у выракі, якія не маюць тэрміну даўніны. Уласна, пра падзеі пацярпелых Юлія Цяльпук. Справы асобаў, якія з траўня 2020 года чыняць палітычны пераслед, у Беларусі расследуе офіс пракурора Гаагскага суда, вядомага гістарычнымі расследаваннямі генацыду і ваенных злачынстваў па ўсім свеце, ад Руанды і Дарфуру да Сярэдняга ўсходу і Афганістану. Пракуратура МКС ідзе па вертыкалі ўлады Беларусі, каб асудзіць тых, хто аддаваў загады на масавыя рэпрэсіі супраць апазіцыянераў і на дэпартацыі з Беларусі. Журналіст Ігор Карней быў у першай групе палітвязняў, вызваленых пры пасярэдніцтве ЗША і дэпартаваных рэжымам у Літву. Уже по прибытию в Литву, в общем-то, стало понятно, что нас обобрали до нитки. Слава богу, на тот момент еще отдавали паспорта. Но больше никаких документальных подтверждений ни того, что мы были осуждены, ни того, что были не согласны с приговором. То есть ни оригиналов вот этих судебных вердиктов, ни наших апелляцый. Жывыя доказы палітычных выракаў не трапілі ў міжнародны крымінальны суд. Такіх голых справаў безліч сярод палітуцікачоў. Паколькі следчым з Гаагі рэжым гэтых актаў не дасць, расследаванне вядуць паводле трансмежавага прынцыпу. Апытваюць ахвяраў і беспасярэдніх сведкаў, вывучаюць рэдкія копіі пратаколаў затрыманняў або медычныя даведкі аб катаваннях, аналізуюць фота і відэаматэрыялы, аўдыёзапісы злачынных загадаў, публічныя заклікі помсты пратэстоўцам ды інсайдерскую інфармацыю. Беларусь не падпісвала рымскага статуту паводле артыкулаў, якога працуе Гаазскі суд. Звярнуўся ў МКС урад Літвы, паколькі частка злачынстваў адбывалася на яе тэрыторыі. Доказы збіралі праваабаронцы IAPB, Цэнтру Вясна, Human Rights Watch і Amnesty International. А ініцыятарамі пазову было Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. В рамках расследования появляются подозреваемые, которые в последующем станут обвиняемым. В этом не сомневаемся. И по нашей оценке такими лицами прежде всего претендуют на этот статус уголовное дело, Международный уголовный суд, город Гага, Лукашенко и Карпенков. Хотя это, конечно, исключительное право прокурора. Прэтэндуюць на гэта таксама Караеў, Церцель, Кубракоў, Балаба. Выракаў суда чакаць даводзіцца ў сярэднім 5 гадоў, але ордары на арышт падазраваных МКС выдае ў першыя 2 гады следства. Уцекачоў ад правасуддзя могуць затрымаць у 124 краінах свету. Калі яны ўжо не вывелі адтуль свае актывы, нерухомасць і рахункі ў банках будуць арыштаваныя. На практыцы абмежаванні закранаюць і дзяцей падазраваных, напрыклад, еўрапейскай адукацыі ім не атрымаць. Праваабаронца Вясны Павел Сапелка лічыць, што справаводства ўжо ўплывае на дзеянні рэжыму. Значна менш стала так званых спецыяльных
производств, якія азначаюць судовы разгляд у адсутнасці абвінавачанага. Улады пачалі шукаць нейкія альтэрнатывы дэпартацыям. Ёсць нейкія і ў іх думкі, як згладзіць наступствы сваіх дзеянняў. Міжнародныя суды могуць быць фэйкавай зброяй, кажа Віталь Алейнік, распачынальнік справы ў межах так званай універсальнай юрысдыкцыі, якую таксама завялі ў Літве. Ён звяртае ўвагу, што міжнародны суд не прадугледжвае кампенсацыяў людзям з разбуранымі лёсамі. Для беларускага кейсу вельмі паказальным лічыць досвед М'янмы, дзе хунта ўчыніла генацыд народнасці рахінгія, забіўшы дзясяткі тысяч асобаў. Мы побачили, что универсальная юрисдикция, вось гэты прынцып у крымінальным кодексе Аргентыны, ён спрацаваў вельмі эфектыўна, вельмі хутка. Топовое чынавенство М'янмы, каля 25 чалавек, былі фактычна абвешаны ў міжнародны вышук. Частку злачынстваў у М'янме расследуе таксама міжнародны крымінальны суд. Ужо 6 гадоў без аніводнага ордару. Паколькі М'янма, як і Беларусь, не падпісвала рымскага статуту, МКС на пазоў Аргентыны разглядае толькі дэпартацыі рэпрэсаваных, звязаныя з Аргентынай. Таму Віталь Алейнік лічыць, што праваабарончыя намаганні і рэсурсы ў беларускай справе трэба накіраваць на следства ў межах універсальнай юрысдыкцыі, якое павольна прасоўваецца ў Вільні. На жаль, тое, што я бачу на сённяшні дзень знутры, тыя, хто яшчэ спрабуюць неяк працаваць, дапамагаць Літве рэалізоўваць вось гэтыя працэсы універсальнай юрысдыкцыі, фактычна вось гэта удзельнікі, людзі, валанцёры сапраўды, таму што яны нікое фінансаванне не атрымоўваюць. Яны фактычна засталіся сам на сам. Літоўская пракуратура зарэгістравала больш за 100 заяваў беларусаў, пацярпелых ад катаванняў і гвалту. Але ліставанне з адказнымі ці датычнымі да расследавання міністэрствамі і ведамствамі Віталь вядзе самастойна. Галоўны фокус на інвестыцыях у следства і канвертаванні палітычных заяваў аб падтрымцы ў рэальныя працэсуальныя крокі. Юлія Цельпук, Белсат. Спадарства, гэта спецэфір Белсату. З вами Віталь Бабін і Юлія Лабанова. Я толькі хачу нагадаць, што вы можаце прымаць удзел у нашай трансляцыі, каментаваць, падтрымліваць нас каментаром або лайкам. Адзінае, што памятайце пра захады бяспекі. Інструкцыя знаходзіцца пад трансляцыяй у Ютубе, як зрабіць гэта бяспечна. А да нашага эфіру далучыўся Артём Брухан, спікер каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вітаем вас, спадар Артём. Добрый день. Паколькі ўж мы пачалі размаўляць пра міжнародны крымінальны суд, пра наступствы для рэжыму Лукашэнкі, то хачу першае пытанне менавіта скіраваць у гэты бок. Нау таксама займалася, а можа непасрэдна ініцыявала гэтую справу пры дапамозе Літвы. Пакуль мы не ведаем умовы угоды са Злучанымі Штатамі, але раней вялося пра зніжэнне, змякчэнне санкцый на клінныя угнаенні. З улікам вось гэтых новых абставінаў расследавання міжнароднага крымінальнага суда, ці это звузіць неяк магчымасці Лукашэнкі, прынамсі, гандляваць, нават калі ён атрымае паслабленне на калі і на гандаль з ім? Тут вельмі шмат што будзе залежаць ад еўрапейскіх краін, у першую чаргу ад Літвы. Літва, якая, дарэчы, ініцыявала, зрабіла заяву о дачыненні да Александра Лукашэнкі міжнародны крымінальны суд, у палітычным сэнсе тут яе пазіцыя даволі зразумелая. Таму палітычнага прызнання ці нейкага рукапаціскання з боку Літвы я не чакаю, таму гэта сапраўды ускладняе сітуацыю для Лукашэнкі ў кантэксце гандлю калійнымі угнаеннямі, бо без клапецкага порта тыя санкцыі, якія зараз фактычна зняты, выдана General License Злучанымі Штатамі Амерыкі, покуль ён не можа карыстацца цалкам гэтым, як бы яму хацелася. Таму я лічу вось гэты палітычна і прававы, хутчэй прававы трэк, ён таксама вельмі важна ўплывае на знешнепалітычны кантэкст. Таксама хацеў бы звярнуць увагу, што распачаццё расследавання міжнародным крымінальным судом, яно таксама можа і ўплывае на сітуацыю, звязаную з палітвязнямі. Што я маю на ўвазе? Ці пабачым мы дэпартацыю сёння велізарнай колькасці чалавек? Я лічу, што хутчэй не. Як было раней, дарэчы, з кейсам украінскіх дзяцей, калі мы паднялі гэтае пытанне на высокі ўзровень, перадалі матэрыялы ў Гаагу,
Праз некалькі месяцаў просто дзяцей перасталі перавозіць на тэрыторыю Беларусі і іх там перавыхоўваць. Тое ж самае, я думаю, што будзе і тут. Мы пабачым, хутчэй за ўсю частку людзей, якіх выціснуць з краіны, дэпартуюць фактычна, але ці будуць гэта сотні, я лічу, што хутчэй не. Вось яны будуць спрабаваць нівеляваць вось гэтыя наступствы расследавання міжнароднага крымінальнага суда. То бок, на ваш погляд, гэта звязана ў першую чаргу з пачаткам расследавання беларускай справы ў Газе. Ці ўсё ж такі гэта дамоўленасці з амерыканскім бокам уключаюць вось такое патрабаванне, каб большасць вызваленых заставаліся на тэрыторыі Беларусі? Я думаю, гэта комплекснае пытанне. Безумоўна, Злучаныя Штаты Амерыкі, я упэўнены, выставлялі ўмову, каб людзі заставаліся на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, то бок фактычна былі вызваленыя, а не дэпартаваныя з краіны. Але у дадатак да гэтага рашэнне міжнароднага крымінальнага суда, яно магло паўплываць, як кажуць, на пазіцыю, перамоўную пазіцыю Александра Лукашэнкі. Калі раней ён мог казаць, не, я гэтага рабіць не буду, я думаю, што зараз ён мог пераасэнсаваць, пераацаніць сітуацыю і падумаць, што лепш захаваць людзей на тэрыторыю Беларусі, каб не даваць дадатковых сведчанняў да гэтага расследавання. Навошта гэтыя дадатковыя рызыкі, калі можна такім чынам? То бок, я лічу, гэта комплекснае агульнае пытанне. Безумоўна, тут ключавую ролю іграюць Злучаныя Штаты Амерыкі, але без вось гэтага кантэкста міжнароднага крымінальнага пераследу, я думаю, іх перамоўная пазіцыя была бы не настолькі моцная, як зараз. Ну, вось ёсць уже аднаўленне з пулу першага. Яны паведамляюць, што з санкцыйных спісаў выключана беларуская калійная кампанія і Беларусь Калій, то бок ужо таксама ЗША здымаюць санкцыі з Белінвестбанку, Банку развіцця і Міністэрства фінансаў. То бок, як вы ацэньваеце? Гэта было зразумела. Першыя крокі зняцця санкцыяў на калійную галіну яны былі раней. Зараз гэта наступнае ў развіццё. І таксама важна звярнуць увагу, што зняты санкцыі менавіта з Мінфіна і банкаў. Гэта значыць, што вось менавіта гандаль каліем праз вось гэтыя фінансавыя інструменты будзе пашырацца. Я, дарэчы, думаю, што вельмі важна, каб для рэжыму, каб была магчымасць гандляваць са Злучанымі Штатамі Амерыкі наўпростава, каб купляць, атрымліваць за гэты гандаль даляры, бо яны былі фактычна пад санкцыямі, не было гэтай магчымасці. Зараз гэты канал адчыняецца, але паўтаруся... Так, але пра што гандляваць? Але паўтаруся, так, транзітныя краіны пакуль не даюць гэтай магчымасці. Я дапускаю, што наступны крок, які мы можам пабачыць, гэта хутчэй за ўсё частка Беларусь Калію ці, напрыклад, горнадабываючы Нежынскі камбінат, горнаабрабатваючы, ён можа быць часткова выкуплены амерыканцамі, ці нейкія акцыі выкуплены, і гэта дасць магчымасць гандляваць ужо наўпростава, гэта будзе не беларускі калій, а амерыканскі. І тады Літва можа пагадзіцца на гэта. Але таксама варта адзначыць, што калі Коул прыязджаў у Літву, то прэм'ерка гэтай краіны сустракалася з ім і казала і пра гібридныя атакі ў дачыненні да Літвы, і пра мігранцкі крызіс, і пра падтрымку вайны. Таксама Коул сустракаўся з дэпутатамі Сейму, якія нейкая апазіцыя, магчыма, да афіцыйнай улады Літвы выступаюць. То бок ствараецца ўражанне, што ёсць нейкае супрацьстаянне, і афіцыйныя ўлады Літвы баяцца, што паслабіцца зараз агульны ціск заходні на рэжым Лукашэнкі. Я упэўнены, што Літва, яна сама па сабе займае даволі прынцыповую пазіцыю, ёсць свае інтарэсы, якія, дарэчы... амерыканскі калій, Літва пойдзе на гандаль, так? Калі амерыканскі, хутчэй так, няма падставаў, не будзе падставаў, калі гэта будзе амерыканскі калій. Таму я думаю, што вось гэта, як кажуць, ключавая дамоўленасць, ключавая здзелка, дзіл, пра які казаў Лукашенка, што гэта будзе не проста беларускі калій, які ідзе транзітам праз Клайпеду, а гэта ўжо будзе амерыканскі калій. Можа, часткова ці цалкам, гэта мы не ведаем, але, хутчэй за ўсё, тады падставаў для гэтага не будзе. Але і Літва тут хоча свае інтарэсы абараніць. То бок, міграцыйны крызіс, гібридныя атакі гэтымі воздушнымі шарамі, увогуле, фактычна скрадзеныя тысячы фураў. Гэта ўсё не тое, каб
выглядае як добрасуседскія адносіны. Хаця прэм'ер Александр Турчын сустракаўся з літоўскімі і польскімі перавознікамі, Міністэрства замежных спраў Беларусі традыцыйна ва ўсім абвінаваціла Варшаву і Вільню, што гэта яны не хочуць ісці на дыялог. Сёння Максім Рыжанкоў, зрэшты, наведаў беларуска-польскае памежжа, заяўляў пра тое, што мы гатовыя да поўнага адкрыцця межаў, бо мы менавіта тая краіна, якая можа злучыць усход і заходні кірунак. На ваш погляд, ці гэтае пацяпленне паміж Варшавай і Вільняй можа назірацца з наступнымі вызваленнямі палітычных зняволеннях і ў першую чаргу пры беспасярэднім удзеле Злучаных Штатаў, бо в прынцыпе сёння Джон Кол у Менску заявіў, што Злучаныя Штаты вельмі зацікаўленыя ў добрых стасунках паміж Вільняй і Менскай. Ну, зразумела, што Рыжанкоў дасылаў месседж у бок Варшавы, што яны гатовыя, але, ведаеце, адна справа казаць, прыязджаць на мяжу і казаць, а другая справа рабіць. На дадзены момант у зняволенні знаходзіцца Анджэй Пачобут. Гэта прынцыповая рэч, я ўпэўнены, для польскага боку. Пакуль ён не вызвалены, казаць пра тое, што нейкае пацяпленне можа адбывацца, няма падставаў. Я думаю, што калі мы будзем наглядаць за развіццём падзеяў, пакуль беларускі бок, беларускі рэжым, ён не робіць зразумелых крокаў для суседзяў. Пакуль ён робіць зразумелыя крокі для Злучаных Штатаў Амерыкі. А вось беспасрэдна для саюзнікаў Злучаных Штатаў Амерыкі, якімі з'яўляюцца і Літва, і Польша, пакуль зразумелых крокаў, яснага добрага месседжа пра жаданне змянення пазіцыі, адносінаў да добрасуседскіх адносінаў не выглядае, толькі рыторыка. Трэба глядзець на справы. Пакуль гэта толькі прапагандысцкая рыторыка. Джон Кол таксама пасля сустрэчы з Александром Лукашэнкам сказаў на спатканні з журналістамі, што перамаўляліся пра магчымы візіт Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты, ледзь не сустрэчу з Трампам, але перашкода гэтаму зачыненае неба. Як думаеце, ці адкрытае неба будзе адной з умоваў угоды? Я не ўпэўнены да канца, што толькі зачыненае неба была галоўная прычына немагчымасці візіту Лукашэнкі ў Вашынгтон. Я думаю, што ключавой прычынай было жаданне Владзіміра Пуціна прадэманстраваць суб'ектнасць Лукашэнкі, то бок прадэманстраваць, што, як кажуць, не лезь папярод бацькі ў пекла. Вось тут Лукашэнка перастаў быць бацька, стаў іншы ў яго, як называюць яго паплечнікі. І ў гэтым кантэксце я думаю, што зразумела, Злучаныя Штаты Амерыкі, як сказаў сам Кол, расчараваныя былі такім рашэннем Лукашэнкі. Гэта яму даецца наступны аванс, што на наступнае паседжанне Рады міра ён можа быць запрошаны, хутчэй за ўсё будзе запрошаны. Але рашэнне канчатковае, ведаеце, я ўпэўнены, што будзе прымаць не Александр Лукашенко, а ўсё роўна Владзімір Пуцін. Калі ён дасць яму гэту магчымасць, ну тады можам мы пабачыць. Яму працягнулі руку Лукашэнкі, хай ён прадэманструе суб'ектнасць. Ці зможа ён зрабіць? На дадзены момант я не ўпэўнены. Атрымаецца, калі ўсё ж такі Лукашенко атрымае згоду Крамля, то і атрымае выхад з ізаляцыі, вось гэты дэмантаж ізаляцыі рэжыму Лукашэнкі, які гадамі будаваўся. Ну, ізаляцыю дачынення да Злучаных Штатаў Амерыкі, яна, па сутнасці, гэта ізаляцыя ўжо амаль год як скончылася з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Што тычыцца Еўрапейскага Саюза, то тут патрэбна больш радыкальная змена палітыкі. Вызваленне ўсіх палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў. Вось калі мы ўсе гэтыя пытанні абмяркоўваем, вельмі важна. Вось нават зняццё санкцый за калій, яно павінна, каб рэпрэсіі спыніліся. Зразумела, што людзей трэба, гэта вельмі важна, што людзі выходзяць. Але без спынення рэпрэсій гэта не будзе мець сэнсу. Гэта такі хітры гандаль з боку Лукашэнкі. Я думаю, што Еўрапейскі Союз даволі прынцыпова тут будзе стаяць. Ну і зразумела, іншы ўзровень. Гэта ўзровень гібрыднай агрэсіі, гібрыдных атак на Еўрапейскі Саюз. Ну і канчаткова гэта саўдзел у агрэсіі супраць Украіны. Еўропа, у адрозненні Злучаных Штатаў, таксама вельмі прынцыповую пазіцыю займае. Ну і, дарэчы, Украіна. Вось тут гэты глобальны кантэкст таксама нельга не ўлічваць, але я ўпэўнены, што Лукашенко ведае, што яму трэба рабіць. Першыя крокі ён ужо робіць. Ужо не выкідае людзей, ужо вызваляе людзей. Я ўпэўнены, што хутчэй бліжэйшым часам мы павінны будзем убачыць некаторыя крокі па зменшэнню ці спыненню рэпрэсіяў, бо калі ён заставіў людзей унутры краіны,
і працягне іх рэпрэсаваць, зразумела, што амерыканцы могуць гэтае пытанне паставіць. Але каб новыя не з'яўляліся, каб ён не набіраў, як кажуць, на перамовы новыя карты, гэта жудасна гучыць, але так выглядае, каб ён не набіраў новых закладнікаў і не гандляваў ужо тым таварам, які ён прадаў, як кажуць. Таму гэта вельмі жудасна гучыць, але, на жаль, такую палітыку ён зараз праводзіць. Таму спыненне рэпрэсіяў, вызваленне ўсіх палітвязняў, спыненне гібрыднай агрэсіі, а ўжо далейшыя крокі – гэта лібералізацыя, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычных жыцця. Я ўпэўнены, што Еўрапейскі Саюз у гэтым зацікаўлены, бо менавіта гэта гарантыя бяспекі, што не будзе гэтых міграцыйных атакаў і патэнцыйнай агрэсіі ў дачыненні да Еўрапейскага Саюза з тэрыторыі нашай краіны. Ведаеце, хіба беларускай дзяржаўнай прэсе з прэзідэнцкага пула, з лукашэнкаўскага, было вельмі важна задаць сёння пытанне наконт таго, так з кім жа перамаўляецца Коул, ад каго, як яны это акрэслілі, атрымлівае інструкцыі, і Коул сказаў, што кантактуецца беспасрэдна з Трампам і размаўляе пазней з Лукашэнкам. Але мы ведаем, што дэмакратычныя сілы таксама лабіююць за тых самых асобаў, якіх вызваляць і перадаюць сваю інфармацыю. Што бы вы адказалі на гэты каментар? Ну, ведаеце, можа, асабіста Джон Коул і не кансультуецца з кімсьці, але амерыканскі бок, безумоўна, кансультуецца, бо тыя спісы, якія ён, я ўпэўнены, прыносіць на гэтыя перамовы, яны сфармаваны менавіта беларускім бокам і перададзены амерыканскаму. То бок праваабаронцы, палітыкі, усе, хто працуюць з пытаннем палітвязняў, безумоўна, яны кансультуюць амерыканскі бок. Тое, наколькі ўжо там сам Коул простава камунікуе, гэта іншая рэч. Але я ўпэўнены, што амерыканскі бок камунікуе, таму абясцэньваць гэтую працу немагчыма. Ну і іншае, што я хацеў бы звярнуць увагу, гэта тое, што санкцыйны ціск, тыя санкцыі, якія абменьваюцца на вызваленне палітвязняў, таксама назапашваліся праз доўгі час праз працу менавіта ініцыятываў, якія лабіявалі вядзенне гэтых санкцый, палітыкаў, якія дамагаліся вядзення санкцый і на калійную, на гандаль каліем, і на фінансавы сектар, і на самалёты Лукашэнкі, дзякуючы чаму менавіта тым санкцыям, якія напрацоўваліся, за якія нас, дарэчы, шмат крытыкавалі, вызваляюцца людзі. Гэта звязаныя рэчы. Таму, можа, ён сказаў праўду, хутчэй за ўсё, ён атрымоўвае, кансультуецца з Дональдам Трампам наўпростава. Гэта зразумела, гэта яго кіраўнік. А вось агулам амерыканскі бок, амерыканская дыпламатыя, зразумела, атрымоўвае пазіцыі, атрымоўвае кансультацыі з боку дэмакратычных сілаў. Я разумею, што прапагандзе вельмі важна падкрэсліць, што беларускія дэмакратычныя сілы не маюць да гэтага дачынення. Але людзям, якія кажуць 2+2 могуць скласці, ўсё ж відавочна. Тут нават зразумела, што гэта проста прапагандысцкі наратыў. Што ж, Артём Брухан, дзякую вам вялікі, спікер Каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення быў нашым госцем. Но у нас ёсць вельмі важная навіна. Крыніцы Белсату пацвердзілі вызваленне журналісткі Кацярыны Андрэевай. Кацярына Андрэева, адна з журналістак Белсату, якая патрапіла ў турму падчас рэпрэсіяў, зладжаных рэжымам Лукашэнкі, яе схапілі 15 лістапада 20-го. Калі яна вяла знакаміты белсатаўскі стрым, прысвечаны акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі. У зняволенні журналістку двойчы судзілі. Матэрыял пра Кацярыну Андрэеву вашай увазе. Россия – гэта война, Путин – забойца. Такімі лозунгамі ў лістападзе 2016-го на Кастрычніцкай плошчы Менску сустракалі крамлёўскага прапагандыста Уладзіміра Салаўёва. Ён прыехаў у Беларусь, каб выступіць у Палацы Рэспублікі з творчым вечарам. Арганізатар пратэснай акцыі Зміцер Дашкевіч. Адной з журналістак, хто ў жывым эфіры асвятляла тую акцыю, была 23-гадовая Кацярына Андрэева. Менавіта яе паводле нацыянальнай прыкметы абражаў Салаўёў, а потым праз гады неаднаразова згадваў і ейнае прозвішча. Меня оскорбили, Владимир Владимирович. Не первый раз. Скорее, убегайте, убегайте. Вы оскорбили девушку белорусскую. Вы хоть понимаете, что вы говорите? Она не белорусская? Я журналист. Белорусский журналист. Нет, белорусский журналист или белорусский? Белорусский журналист. Но по национальности вы кто? Владимир Адольфович, вы показываете себя как недалекий человек, извините. Вы показываете себя как очень далекий. Вы боитесь своей национальности? Я еврей, я этого не боюсь. Я тоже еврейка.
Кацярына Андрэева расла ў творчай сям'і. Яйны прадзед журналіст. Прабабуля была першую галоўнай рэдактаркаю «Палескай праўды», дзядуля галоўным рэдактарам газеты «Труд в Беларусі». Нашая каляжанка ніколі не вучылася на журфаку. Журналісцкая прафесія – ейнае пакліканне. Сапраўдны досвед у журналістыцы Кацярына атрымала дзякуючы сваёй працы ў беларускай службе «Радыё Свабода». Як такі пішучы журналіст, яна была гатовая, разважлівая і мала памылак рабіла, вельмі якасная была праца. А вось калі яна пачынала удзельнічаць у стрымах, то яна была празмерна эмацыйная. Мне заўсёды прыходзілася яе падвучваць, стрымліваць, каб супакойнівала, больш разважліва рабіла яна гэтыя стрымы. Ну і вось врэшце рэшт апошнія яе стрымы ў 20-м годзе, канешне, сталі ўзорнымі. Яна раскрылася ў гэтым, стала сапраўднай зоркай. Наперадзе ў Кацярыны маладой амбітнай меркавалася цудоўная кар'ера ды будучыня. Але ў 2020-м яе і іншую нашу калегу Дар'ю Чульцову затрымалі лукашэнкаўскія сілавікі падчас стрыму з плошчы Пераменаў. Рэжысёр жывога эфіру Александр Ганшчук працаваў з Варшавы над тою трансляцыяй. Этот стрим по-настоящему был уникальным. Он собрал свыше 60 тысяч человек онлайн. Именно благодаря этому стриму десятки и десятки тысяч белорусов смогли в который раз посмотреть на настоящее лицо белорусской власти. Фотаздымкі затрыманых Кацярыны і Дашы бачылі мільёны турыстаў у найбуйнейшых аэрапортах Еўропы і ЗША. Прозвішчы нашых каляжанак штодня гучалі ў залах парламентаў дэмакратычных краінаў свету. Катерина, мы с вами. Держитесь, мы знаем, как это трудно быть в заключении в Беларуси, но мы победим. Живе Беларусь! Лукашэнкаўскі рэжым двойчы судзіў Кацярыну Андрэеву. Суддзі Наталья Бугук і Олег Харошка агулам прысудзілі ёй 10 гадоў зняволення. Напярэдадні свайго затрымання Кацярына Андрэева разам з ейным мужам Ігорам Ільяшом выдала кнігу «Беларускі Донбас». Тэмаю сталася шматгадовае даследаванне Каці і Ігора пра ўдзел лукашэнкаўскіх спецслужбаў у той вайне на баку Расіі. Ян Федарович, Руслан Ігнатович, Белсат. Гаспадарства, з нагоды вось гэтай пацверджанай інфармацыі вызвалення Кацярыны Андрэевай, нашай калежанкі, якую мы чакалі амаль 6 гадоў з турмы, Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале звярнуўся да тых, хто сёння выйшаў на свабоду. Вітаю вас на волі, вы гонар і сумленне нашай нацыі. Марына, то бок жонка Мікалая Статкевіча, і я радуемся разам з роднымі вызваленых і сумуем разам з тымі, хто пакуль не дачакаўся сваіх любімых, сваіх каханых на волі. Самых небяспечных яны аддаюць апошнімі, небяспечных тых, хто па меркаванню рэжыма захаваў годнасць і праву свабоды для нашай краіны. Сіл вам і мужнасці дачакацца, мы з вамі. Ну, гаспадарства, хачу нагадаць для сваякоў, людзей, якіх будуць вызваляць, што праваабарончы цэнтр «Вясна» запусціў адмысловую лінію ў тэлеграме «Hotline 2025-12», куды можна напісаць і атрымаць інфармацыю, магчыма, кантакты вызваленых людзей, інфармацыю аб іх стане і месцазнаходжання. Так што абавязкова разам будзем сачыць за падзеямі, а пакуль з намі на сувязі праваабаронца Леонід Судаленко, з якім абмяркуем дэталі, якія вядомыя на гэты момант. І не толькі. Вітаем вас, спадару Леонід. Добрый вечер, гаспадарства. Раніцай з'яўлялася інфармацыя, што прынамсі з 2 беларускіх калоніяў вывозілі палітвязняў, праўдападобна, у КДБ. Што вы можаце распавесці на гэты конт? Якая у вас ёсць інфармацыя? На гэты конт вядома толькі вось тое, што вы сказалі, 2 калоніі, гэта Магілёўская калонія і Новаполацкая калонія. З гэтых калоній менавіта нам стала вядома, што зранку вывозілі палітвязняў. Ну, бачым зараз, што насамрэч эта інфармацыя пацвердзілася і людзей вызваляюць, і гэта вельмі-вельмі добра. Хаця зноў інфармацыі вельмі-вельмі мала, яна вельмі часта супярэчлівая, называецца прозвішчы, якія потым не пацвярджаюцца. Поэтому зараз мы усе заняты адсочваннем інфармацыі, атрыманнем інфармацыі, яе верыфікацыі. Ну і безумоўна сустракаем тых, каго прывезуць сюда ў Вільню, так? Вось, таму што ёсць інфармацыя, што вялікую частку ўсё ж вызваленых пакідаюць у краіне. Гэта таксама новы тренд, як зараз прынята казаць. Вось, менавіта у гэтым сэнсе Лукашенко пайшоў насустрач патрабаванню амерыканскай адміністрацыі пра тое, каб вызваленыя палітвязні ўсё ж мелі магчымасць выбару і застацца
Украіне. І гэта таксама вось новая такая якасць у гэтых перамовах паміж амерыканскай адміністрацыяй і беларускім рэжымам. Что не может не радовать, конечно. Спадар Леонид, вось маем пацверджаную інфармацыю аб вызваленні з калоніі нашай калежанкі Кацярыны Андрэевай. Раней прапагандысты заявлялі, што ўсіх белсатаўцаў, якія застаюцца ў турмах, будуць трымаць да апошняга. У тым ліку вы камунікавалі беспасярэдня ў жывых эфірах з прапагандыстам Юрыем Васкрасенскім. Так разумею, што ўсе гэтыя прагнозы аказаліся не зусім пацверджанымі, і апошняе слово тут было, канешне, з Александром Лукашенком. Так разумею, в прынцыпе, гэта ён вырашае, хто выходзіць на свабоду. Безумоўна, ключи ад турмы, дзе утрымліваецца незаконна, падкрэсліваю, нашы сябры, палізняволеныя беларускія, яны знаходзяцца ў кішэні толькі аднаго чалавека. Прозвішча вы яго ўжо назвалі. Безумоўна, толькі ён вырашае уже больш за 3 дзесяцігоддзі на тэрыторыі краіны нашай. Толькі ён можа вырашаць на такія пытанні. Толькі ён можа вырашаць, каго адпусцяць, каго не. Напрыклад, застаюцца мае калегі-праваабаронцы да сёння ў турме. Няма інфармацыі пра тое, што нават сёння іх вызвалілі. Тое самае можна сказаць пра вядомага закладніка беларускага рэжыма Анджэя Пачобута, таксама журналіста беларуса польскага паходжання, якога Польша вельмі патрабуе вызваліць. Тым не менш, няма пра яго інфармацыі. Гэта пра што кажа? Што рэжым працягвае гэты гандаль, працягвае гандлявацца, і для яго гэта справа вось жыцця, таму што мы бачым, што сёння фактычна Коул запрасіў фактычна дыктатара у ЗША. І калі гэтая сустрэча адбудзецца, канешне, гэта будзе вельмі адчувальна, таму што не дадасць гэта упэўненасці ў тое, што гэтыя вызваленні будуць працягвацца, гэта першае. А самае галоўнае, што рэпрэсіі спыняцца. Таму што самае галоўнае зараз гэта спыніць рэпрэсіі, каб гэты канвеер астанавіць. А ўжо вызваліць тых, хто застаўся. Таму што мы бачым, гэтая лічба менш не за 1000 не апускаецца. Вызвалілі ў мінулым годзе звыш 600 чалавек, і ўсё роўна мы, праабаронцы, маем лічбу больш за 1000 палітвязняў. Вось гэта хвалюе. Працяглыя рэпрэсіі, вось гэта тое, што ў першую чаргу, безумоўна, і вызваленне гэта вельмі важна. Но гэта побач ідуць гэтыя две праблемы. Вось іх трэба вырашаць аднамаментна. Вось сёння ўжо, учора трэба было вырашаць гэтыя праблемы. Пра гэта павінен ведаць Коул, калі вядзе перамовы ад імя амерыканскага прэзідэнта з беларускім дыктатарам. Як вы думаеце, ці амерыканская адміністрацыя ведае пра умову, якіх аказваюцца людзі, якія засталіся ў Беларусі, хоць і былі вызваленыя з турмаў? Зараз хіба гаворка пра тых, каго вызвалілі у межах памілавання так званага Лукашэнкі, гэта не ў межах здзелкі з Коулам, але цяпер першая партыя людзей застанецца ў краіне. І ці будзе тыя самыя ўмовы, калі фактычна людзі абмежаваныя, яны абмежаваныя мусяць быць на карандашы так званым у праваахоўных органаў? Безумоўна, амерыканцы ўсё ведаюць, яны ведаюць усю інфармацыю, але давайте паважаць вось тую працу, якую яны робяць, як кажуць, і не патрабаваць ад іх нічога надзвычайнага, таму што гэта здзелка можа в один момант просто сарвацца, і мы апынемся на той лініі, на якой мы стаялі вось да гэтых вызваленняў. Поэтому вельмі важна, каб гэтыя вызваленні працягваліся, да? Але ж амерыканцы таксама не могуць шмат патрабаваць. Той жа Коул неаднаразова падкрэсліваў, што не яны фарміруюць спісы, яны прапануюць спісы, і толькі дыктатар можа назваць таго ці іншага чалавека, якога ён вызваляе. І я ўпэўнены, што і той жа Коул, маючы мандат спецпасланніка
амерыканскага прэзідэнта, ён таксама не можа дыктаваць якіясьці умовы для беларускага рэжыму. Таму што кожны з бакоў баіцца, каб гэтая сделка не сарвалася. Тым больш мы бачылі нервовую рэакцыю нашага ўсходняга суседа, ці як Лукашенко, дыктатар, называе яго старэйшым братам, калі напярэдадні планаванага візіта на гэты форум міру раптам у Мінск зачасцілі высокія расійскія чыноўнікі, як гэта калісьці было на пачатку нашай незалежнасці, калі Чарнамырдзін, памятаеце, прылетаў у Мінск з кампаніяй, і гісторыя пайшла не ў той бок. Так і зараз фактычна беларускі рэжым трымаюць пад кантролем Крэмля. Спадар Леонідзе, вось днямі акурат Лукашенко заяўляў пра тое, што ён не будзе дэпартаваць ці вывозіць прымусова вызваленых палітычных зняволеных. Адзіная умова для іх, каб яны знаходзіліся ў рамках закону лукашэнкаўскага, каб не парушалі гэты закон. І вось тут пытанне, нават калі мы кажам пра тых, хто застанецца ў Беларусі і будзе трымацца гэтых драконаўскіх законаў, то бок ніякага волевыяўлення, ніякай свабоды слова. Ведаем пра тое, што незалежных медыяў фактычна не засталося ўнутры Беларусі. Ці гэта значыць, што ў прынцыпе рэпрэсіі паўторныя у дачыненні да гэтых людзей спыняцца, бо добра ведаем практыку, калі, в прынцыпе, нагоды для таго, каб пераследаваць нанова людзей, якія выйшлі на свабоду, тут не патрэбна нейкіх дадатковых там артыкулаў крымінальнага кодекса, гэта ўсё вырашаецца вельмі проста. Безумоўна, гэта ж памілаванне, нават калі таго ці іншага палітвязня дадуць магчымасць застацца дома ў краіне. Гэта ж памілаванне, не аўтаматычна не скасоўвае судзімасць. Гэта судзімасць, яна ўсё роўно будзе, мае тэрміны пагашэння. Калі гэта менш цяжкае, гэта 2 гады, а калі цяжкае злачынства, тады наогул 5 гадоў. І вось цягам гэтых тэрмінаў ўсё роўно вось гэта крымінальная інспекцыя кантралюе кожнага палітвязня. Фактычна, напрыклад, калі я вызваліўся, для мяне гэта была фактычна домашняя хімія, таму што і ноччу, і днём прыходзілі пад відэарэгістратар, мяне правяралі, прымушалі распісвацца. І гэта чакае кожнага, нават памілаванага, не толькі вызваленага палітвязня, які застанецца ў краіне. І такі рытм вытрымаць, я вам скажу, гэта так яшчэ не вельмі проста жыць вось у такім стрэсавым асяродку. Гэта не вельмі проста. І зноў жа, баюся, такі рэжым самацэнзуры патрэбна уключыць, каб не дай бог зайсці не на той сайт, не лайкнуць кагосьці, таму што ў любы момант твой мабільны тэлефон могуць забраць, праверыць твае падпіскі, твае наведванні, што ты там в інтэрнэце, якія ты рэсурсы наведваеш, куды ты заходзіш. Усё гэта вось жыць 5 гадоў пад такім вось страхам зноў пайсці назад, адкуль ты прыйшоў. Я лічу, што гэта вельмі складана вытрымаць вось такія тэрміны, нават калі чалавек знаходзіцца дома. І зноў жа працаўладкаванне немагчымае фактычна, таму што кожнага, хто суджаны па экстрэмісцкім, а не дай бог па тэрарыстычным артыкулах крымінальнага кодекса, кожны ўносіцца ў базы, якое ўрад Беларусі зацверджвае, называючы таго ці іншага чалавека ці экстрэмістам, ці тэрарыстам. І безумоўна, там ёсць праблемы, нават з банкам ёсць праблемы, з адкрыццём рахункаў ды іншае. Вельмі складана ў такіх умовах жыць у Беларусі. Давайте таксама закранем праблемы тых, каго прымусова вывезлі з Беларусі, бо мы ведаем, што такіх людзей вывозяць без указа памілавання Лукашэнкі, вывозяць без некаторых пашпартоў, дакументаў, і нават такія людзі не атрымліваюць дакументаў з калоніі. Вядомыя прэцэдэнты, калі да сваякоў, якія засталіся ў Беларусі, прыходзілі з міліцыі і казалі, што вось палітвязні, якія ўжо цяпер за мяжой, у вышуку, што яны проста зніклі нейкім цудоўным невядомым чынам з калоніі. Навошта беларускі рэжым стварае такія праблемы і што гэта азначае фактычна быць знікным з калоніі?
Безумоўна, вельмі слушна вы ўсё тое кажаце. Давайте я вам прывяду вось той прыклад. Вось да мяне звярнулася Ларыса Шчыракова, якая вызвалілася яшчэ ў верасні. Ну і мы распачалі з ёй такую цяжбу з беларускай дзяржавай. Накіравалі ў генеральную пракуратуру, напрыклад, накіравалі ў дэпартамент выканання пакаранняў, накіравалі заяву пра тое, каб патлумачылі ўсё ж яе статус. Калі гэта памілаванне, калі ласка, азнаёмце з указам пра памілаванне. Калі не памілаванне, тады што гэта са мной адбылося. Але, на жаль, беларуская дзяржава адмаўляецца ўступаць у камунікацыю, вось, і не адказвае ні на гэтыя пытанні, хаця, нягледзячы на тое, што праз паштовую службу Літвы заказнымі лістамі мы накіроўвалі гэтыя заявы, ёсць адсачылі, ёсць адзнака пра атрыманне вось гэтых лістоў. Тым не менш, дзяржава выкрэслівае нават жыцця і гэтых усіх людзей і не камунікуе, адмаўляецца прадастаўляць тыя гаранты, вось, якія гарантуе ў першую чаргу нам усім беларуская канстытуцыя. Таму што, нягледзячы на тое, што мы зараз у выгнанні, тым не менш, мы грамадзяне Беларусі. І ў мяне, і ў Лукашэнкі ў пашпарце адзін на вокладцы адзін і той жа надпіс, што гэты уласнік гэтага пашпарту знаходзіцца пад абаронай Рэспублікі Беларусь. І Лукашенко не зможа ні адным указам ці дэкрэтам адмяніць гэту надпіс на вокладцы беларускага пашпарту. Вось пра што трэба казаць. І, канешне, некаторых нават без пашпартоў выкідвалі з краіны. Ну, безумоўна, гэта вось такая помства. Я лічу, гэта асабіста Лукашэнкі. Помства гэтым людзям, стварыць для іх вельмі шмат праблем. Вось, таму што, ну, ён не можа вось выцерці з памяці 20-й год, падзеі 20-го года. Хаця неаднаразова казаў, што ён перагарнуў старонку. Але старонку ён перагарнуў для сябе, а для нас ён вось ужо 6 гадоў не можа ніяк. Спадар Леонідзе, тут тэрміновыя акурат новасці ад навіны ад праваабарончага цэнтру «Вясна» пра тое, што вызваленыя 250 палітычных зняволеных, 15 з іх дэпартаваныя і 235 застануцца ў Беларусі. Сярод вызваленых, апрача нашай каляжанкі Кацярыны Андрэевай, таксама праваабаронцы Марфа Рабкова, Валянцін Стэфановіч, Наста Лойка. Так што, спадару Леонідзе, віншуем з вызваленнем вашых калегаў. Магчыма, вам таксама ёсць неяк адрэагаваць на гэта. Вы першыя, хто прынёс мне гэтую добрую навіну, пакуль мы тут у прямым эфіры, да? Вялікі дзякуй, і толькі хочацца сказаць: жыве Беларусь! Жыве вечна, чакаем усіх вызваленых на волі і, канешне ж, чакаем у першую чаргу іх сустрэчы з роднымі, сваякамі і усімі блізкімі. Канешне ж, у тым ліку мы па магчымасці ў хуткім часе пакажам першыя кадры з гэтага вызвалення, таму што нашы калегі працуюць у Літве, дзе меркавана, в прынцыпе, гэтыя зняволеныя і даязджаюць. Ёсць фотаздымак, прынамсі на тэлеграм-канале праваабарончага цэнтру «Вясна», 15 палітзняволеных разам з Джонам Коулам. Я толькі нагадаю, што Леонід Судаленко, праваабаронца, быў госцем нашага эфіру. 2025 перапісаў гісторыю адносна Менску і Вашынгтону. Адміністрацыя Дональда Трампа адмовілася ад поўнай ізаляцыі рэжыму ў Беларусі на карысць прагматычных транзакцыяў, ператварыўшы санкцыі ў разменную манету. Як працаваў механізм чаўночнай дыпламатыі Джона Коула пры вызваленні закладнікаў Лукашэнкі з беларускіх турмаў у наступным матэрыяле. 2025 год увайшоў у гісторыю як час самага маштабнага выхаду на волю палітвязняў. Гэта стала магчымым пасля таго, як афіцыйны Менск пачаў выкарыстоўваць зняволеных як капітал для наладжвання сувязяў з Захадам. Новая адміністрацыя ЗША змяніла стратэгію ізаляцыі на тактыку наўпроставых перамоваў. Глебу для іх пачалі рыхтаваць яшчэ падчас візіту Кевіна Дойла ў кастрычніку 24-га, Крыса Сміта на пачатку 2025-га. У красавіку Менск зрабіў аднабаковы жэст і вызваліў на просьбу Дональда Трампа грамадзяніна ЗША Юрася Зянковіча. Какие люди у нас! 21 чэрвеня 2025 года пасля сустрэчы амерыканскай дэлегацыі з Кітам Келагам і Джонам Коулам з Лукашэнкам на волю выйшлі 14 чалавек, у тым ліку Сергей Тихановский. Слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то.
заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Наступны візіт Коула адбыўся 11 верасня. Тым разам рэжым адпусціў яшчэ 52 асобаў. Сярод іх Ігора Лосіка, а таксама Ірыну Слаўнікаву, Евгена Меркіса, Ларису Шчыракову ды іншых працаўнікоў Белсату. Узамен Вашынгтон зняў санкцыі з авіякампаніі «Белавія». Большасць вызваленых тады прымусова вывезлі ў Літву. Сярод іх быў і Мікола Статкевіч, аднак на мяжы ён адмовіўся пакідаць Беларусь. Палітыка вярнулі за краты. Передайте Трампу, что мы что-то должны сделать. В связи с этим и мы сделаем. У лістападзе Дональд Трамп намінаваў Джона Коула на пасаду спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША для Беларусі. Пазней, 13 снежня мінулага года, адбылося самае масавае памілаванне і высылка, што закранула 123 чалавек. На волю выйшлі Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, Павел Северынец. За іх адміністрацыя Трампа зняла амерыканскія санкцыі на экспарт беларускага калію. Акрамя вызваленняў на падставе дамоўленасцяў з амерыканцамі, з 2024-го зафіксавана 12 хваляў унутраных памілаванняў. Найчасцей прозвішчы памілаваных не называліся, а людзі засталіся на тэрыторыі Беларусі. Некаторыя імёны вядомыя. Кіраўнік партыі БНФ Рыгор Кастусёў, цяжарная фотоілюстратарка Наталья Левая. Пра вызваленне палітычных зняволеных паведамляе прэс-служба Александра Лукашэнкі. Дзяржаўнае інфармацыйнае агенцтва Белта прыводзяць нейкія падрабязнасці. Я зачытаю у арыгінале, як яно ёсць на тэлеграм-канале Пул першага. Президентом принято решение о помиловании ряда лиц, осужденных за преступления экстремистской деятельности. В первую очередь, традиционно, глава государства руководствовался принципом гуманизма и, конечно же, учитывал обращения, поступившие от матерей, жен и близких осужденных. Также необходимо подчеркнуть, все обращения до внесения президенту были подробно рассмотрены соответствующей комиссией под руководством генерального прокурора. При принятии решения глава государства учитывал и мнение членов этой комиссии. В итоге было принято решение о помиловании 250 лиц. Всем им государство, то бок Беларусь, предоставляет право на новую страницу в жизни. Вось такая з'явілася паведамленне ў тэлеграм-канале Пула першага. Ну а ўжо цяпер мы звяртаемся ў Вільню. Мы звяртаемся ў Вільню, дзе Аліна Коўша, галоўная рэдактарка Белсату, сочыць за падзеямі бліз амерыканскай амбасады ў Літве. Аліна, вітаем цябе, якія апошнія навіны? Прывітанне, калегі. Так, навіны добрыя і сапраўды мы чуем пацверджаная інфармацыя пра 250 вызваленых палітвязняў, 15 з якіх дэпартаваны ў Літву і 235 застаюцца у Беларусі. Імёны тых людзей, якія застаюцца ў Беларусі, публічна не абвяшчаюцца, але родныя могуць звярнуцца на лінію гарачую, дзе будуць пацвярджацца блізкім, сем'ям, родным тыя людзі, якія былі звольненыя. Але ёсць ужо і афіцыйны спіс тых людзей, якія былі дэпартаваны, сярод якіх на першым месцы наша калежанка. Я асабіста вельмі радая і віншую, і вельмі цешуся, што Каця Бахвалова, Андрэева на волі. Спадзяюся, што вельмі хутка мы з ёй пабачымся, абдынемся. Далей у спісе таксама Кірыл Казей, Александр Казлянка, Дмітрый Кубараў, Миколай Куляшоў, Настя Лойка, Сергей Маушук, Алексей Мельников, Эдуард Пальчыц, Марфа Рабкова, Ким Самусенко, Павел Шпетны, Валентин Стефанович, Денис Железка і Мікіта Залатароў. Усе гэтыя людзі прыязджаюць у Вільню ўжо неўзабаве. Яны перасеклі беларускую мяжу і зараз знаходзяцца на тэрыторыі Еўразвязу. Мы ўжо ведаем, куды іх прывезуць, і таму, спадзяюся, наступнае злучэнне зробім з іншай кропкі. Спадзяюся, зможам вам пабачыць шчаслівыя твары вольных людзей. Пакуль дыпламатычная місія Джона Коула, Кріса Сміта не прыехала яшчэ сюды ў амбасаду, але сапраўды гэта недзе паўгадзіны дарогі з мяжы, і гэта таму можа адбыцца вельмі хутка. Так што, дарагія сябры, добрыя навіны. 250 палітвязняў вызвалены, сярод іх Каця Андрэева. Але трэба пазначыць, што яшчэ 1000 застаецца за кратамі. Сярод іх таксама нашыя калегі, у тым ліку
муж Каці Андрэевай, Ігар Ільяш і шмат іх, якія іншыя. Але сёння святкуем і радуемся за тых, хто ўжо дыхае паветрам свабоды. Аліна, дзякуй. Безумоўна, мы таксама цешымся, асабліва вызваленнем нашай каляжанкі Кацярыны Андрэевай. Вашай увазе дэманстравалі фотаздымак, на якім можна было пабачыць то, як выглядаюць палітвязні, і вельмі хутка, спадзяемся, сустрэць іх, пабачыць і ў літоўскай сталіцы. Ну і яшчэ хочу нагадаць пра тое, што прэс-служба Александра Лукашэнкі называе 250 асуджаных паводле экстрэмісцкіх артыкулаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» кажа пра 250 палітычных зняволеных. Калі мы кажам пра гэту дакладную лічбу, сярод якіх знаходзяцца палітзняволеныя, то, напэўна, маючы на ўвазе 250 чалавек, якія іх асудзілі за экстрэмісцкія артыкулы, маюцца на ўвазе гэта людзі, асуджаныя паводле палітычных артыкулаў. Ну, а пакуль што спадарства, канешне, для белсатаўцаў галоўная навіна сёння у вызваленні Кацярыны Андрэевай. Кацярына Андрэева, адна з журналістак Белсату, якая потрапіла ў турму падчас рэпрэсіяў, зладжаных рэжымам Лукашэнкі. Яе схапілі 15 лістапада 2020-го, калі яна вяла стрым, прысвечаны акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі. У зняволенні журналістку двойчы судзілі. Матэрыял пра Кацярыну Андрэеву у вашай увазе. Расія – гэта вайна, Пуцін – забойца. Такімі лозунгамі ў лістападзе 2016-го на Кастрычніцкай плошчы Менску сустракалі крамлёўскага прапагандыста Уладзіміра Салаўёва. Ён прыехаў у Беларусь, каб выступіць у Палацы Рэспублікі з творчым вечарам. Арганізатар пратэснай акцыі Зміцер Дашкевіч. Адной з журналістак, хто ў жывым эфіры асвятляла тую акцыю, была 23-гадовая Кацярына Андрэева. Менавіта яе паводле нацыянальнай прыкметы абражаў Салаўёў, а потым праз гады неаднаразова згадваў і ейнае прозвішча. Меня оскорбили, Владимир. Не первый раз. Скорее, убегайте. Вы оскорбили девушку белорусскую. Вы хоть понимаете, что вы говорите? А она не белорусская? Я журналист. Ну, Белорусский журналист. Нет, белорусский журналист или белорусский? Белорусский журналист. Но по национальности вы кто? Владимир Адольфович, вы показываете себя как недалекий человек. Извините. Вы показываете себя как очень далекий. Вы боитесь своей национальности? Я еврей. Я этого не боюсь. Я тоже еврейка. Кацярына Андрэева расла ў творчай сям'і, ейны прадзед журналіст. Прабабуля была першую галоўнай рэдактаркаю Палескай праўды, дзядуля галоўным рэдактарам газеты «Труд в Беларусі». Нашая каляжанка ніколі не вучылася на журфаку. Журналісцкая прафесія – ейнае пакліканне. Сапраўдны досвед у журналістыцы Кацярына атрымала дзякуючы сваёй працы ў беларускай службе «Радыё Свабода». Як такі пішучы журналіст, яна была гатовая, разважлівая і мала памылак рабіла, вельмі якасная была праца. А вось калі яна пачынала удзельнічаць у стрымах, то яна была празмерна эмацыйная. Мне заўсёды прыходзілася яе падвучваць, стрымліваць, каб супакойнівала, больш разважліва рабіла. Яна гэтыя стрымы. Ну і вось врэшце рэшты апошнія яе стрымы ў 20-м годзе, канешне, сталі узорнымі. Яна раскрылася, ў гэтым стала сапраўднай зоркай. Наперадзе ў Кацярыны маладой амбітнай меркавалася цудоўная кар'ера ды будучыня. Але ў 2020-м яе і іншую нашу калегу Дар'ю Чульцову затрымалі лукашэнкаўскія сілавікі падчас стрыму з плошчы Пераменаў. Рэжысёр жывога эфіру Александр Ганшчук працаваў з Варшавы над тою трансляцыяй. Этот стрим по-настоящему был уникальным. Он собрал свыше 60 тысяч человек онлайн. Именно благодаря этому стриму десятки и десятки тысяч белорусов смогли в который раз посмотреть на настоящее лицо белорусской власти. Фотаздымкі затрыманых Кацярыны і Дашы бачылі мільёны турыстаў у найбуйнейшых аэрапортах Еўропы і ЗША. Прозвішчы нашых каляжанак штодня гучалі ў залах парламентаў дэмакратычных краінаў свету. Катерина, мы с вами. Держитесь, мы знаем, как это трудно быть в заключении в Белоруссии, но мы победим. Живе Беларусь! Лукашэнкаўскі рэжым двойчы судзіў Кацярыну Андрэеву. Суддзі Наталья Бугук і Олег Харошка агулам прысудзілі ёй 10 гадоў зняволення. Напярэдадні свайго затрымання Кацярына Андрэева разам з ейным мужам Ігарам Ільяшом выдала кнігу «Беларускі Донбас». Тэмаю сталася шматгадовае даследаванне Каці і Ігара пра ўдзел лукашэнкаўскіх спецслужбаў у той вайне на баку Расіі. Ян Федарович, Руслан Ігнатович, Белсат.
Спадарства, нагадаем яшчэ раз вельмі радасную навіну для нас белсатаўцаў. Катерина Андреева на волі, наша каліжанка, затрыманая ў лістападзе 2020 года з плошчы пераменаў. Гэтага моманту мы чакалі больш за 5 гадоў. Сярод вызваленых яшчэ 249 чалавек, аднак 15 з гэтых 250 былі вывезены з тэрыторыі Беларусі у бок Літвы. Там ужо нашы калегі чакаюць. Зараз паказваем фотаздымак гэтых вызваленых палітычных зняволеных так, у кампаніі з Джоном Колам. Тут можем побачыць Кацярыну Андрэеву побач з Джоном Колам. Ну, пакуль не поступала інфармацыя пра мужа Кацярыны Андрэевай, Ігора Ільяша, таксама журналіста. Праўдападобна, ён застанецца за кратамі або ў Беларусі. Не маем ніякай інфармацыі дагэтуль. Эдуард Пальчас, таксама папулярны блогер і публіцыст, ёсць на фотаздымку, праваабаронца Наста Лойка, па іншы бок ад Джона Коула. А таксама Марфа Рабкова, Валентин Стефанович, праваабаронцы з праваабарончага цэнтру «Вясна», таксама гвалтоўна вывезены з тэрыторыі Беларусі, ну, фактычна, як мы кажам, дэпартаваны, хаця гэта не зусім той тэрмін, якім кіруемся мы, журналісты. Тым не менш, адзін з вызваленых сёння палітвязняў гэта вядомы грамадскі дзеяч і блогер Эдуард Пальчас. У 21 годзе яму прызначылі 13 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Чаму рэжым кінуў за краты заснавальніка сайту 1863 X.com і аўтара тэлеграм-каналу Пальчас Ірына Дарафійчук. Эдуарда Пальчаса затрымалі 27 верасня 2020 года ў Менску. Спярша яго арыштавалі на 30 дзён за ўдзел у несанкцыянаваным мітынгу 24 траўня каля Камароўскага рынку. І ўжо за кратамі завялі крымінальную справу за арганізацыю або актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прысуд актывісту і блогеру Пётр Арлоў, вядомы шэрагам палітычных працэсаў, вынес больш як праз год пасля затрымання 17 снежня 2021 года. Окончательно назначить Пальчасу наказание в виде лишения свободы на срок 13 лет с отбыванием исправительной колонии в условиях усиленного режима. Да ранейшага абвінавачання дадаліся распальванне варожасці, масавыя беспарадкі ды заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. На пачатку закрытага працэсу палітвязень адмовіўся ўставаць ды заявіў адвод суддзю. Праваабарончая супольнасць прызнала Эдуарда палітзняволеным. У Наваполацкай папраўчай калоніі нумар 1 яго неаднаразова змяшчалі ў штрафны ізалятар, карцар, а ў 2022 пераводзілі ў турму. Палітвязнем 35-гадовы Эдуард Пальчас прызнаны ўжо другі раз. Заснавальніка сайту 1863 X.com, які пісаў ананімна пад нікам Джон Сільвер, кадабісты затрымлівалі ў траўні 2015 года. Тады ў ягонай і бацькоўскай кватэры адбыліся ператрусы, канфіскавалі камп'ютарную тэхніку. Пальчаса прымусова накіравалі на судова-псіхіятрычную экспертызу, якая прызнала яго адэкватным. З-пад падпіскі аб нявыездзе праз Расею блогер з'ехаў ва Ўкраіну, але яго затрымалі і экстрадавалі ў Беларусь. У 2016-м яго асудзілі на год і 9 месяцаў хіміі, а інфармацыйную прадукцыю, размешчаную на сайце 1863 X.com, признали экстремистской. То, как сажали меня, могут посадить любого из вас, любого, кто пишет в интернете, любого, кто работает с информацией, поэтому то, что меня освободили, это ваша заслуга, и я надеюсь, мы будем бороться за каждого человека. Пасля вызвалення Пальчас абнавіў працу сайту, што супрацьстаяў расійскім прапагандыстам і змяшчаў гістарычныя ды палітычныя тэксты. Неаднаразова Эдуарда штрафавалі за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях з фармулёўкай «За дробнае хуліганства», сярод іншага за мітынгі ў абарону ахоўнай зоны ў Курапатах. У 2018-м Эдуард Пальчас быў адным з арганізатараў святкавання ў стагоддзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ў Горадні і ў Менску. Цяжарная жонка Эдуарда Пальчаса Вікторыя пасля ягонага арышту выехала з Беларусі і нарадзіла за мяжою дачку. 5гадовая Эмілія бацьку яшчэ не бачыла. Ірына Дарафійчук, Белсат. Спадарства, гэта прямая трансляцыя тэлеканалу Белсат. І калі вы толькі што далучыліся да нашага эфіру, хачу дагадаць, што ў Менск прыехаў спецпрадстаўнік з ЗША ў пытаннях Беларусі Джон Коул. Ён правёў перамовы з беларускім дыктатарам, і ў выніку стала вядома пра вызваленне людзей з турмаў, 15
палітвязняў, правдападобна, не застануцца ў Беларусі і будуць вымушаныя пакінуць тэрыторыю краіны. Мы сочым за гэтымі падзеямі ў жывым эфіры. Таксама, калі маеце магчымасць, падтрымайце нас каментаром або лайкам. Як зрабіць гэта бяспечна, знойдзеце інструкцыю ў трансляцыі на YouTube. Таксама спадарства апрача сённяшняй трансляцыі у гэтай студыі запрашаем вас на традыцыйны жывы эфір студыі Белсата роўна 20 па Менску. Там будзем працягваць абмяркоўваць з экспертамі сённяшнюю сустрэчу Джона Коула з Александром Лукашенкам, ну і, канешне, вызваленне 250 палітычных вязняў. Разам з тым ёсць ужо рэакцыі з замежжа. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа таксама кажа пра тое, што гэта замкнёнае вельмі заганнае кола. Ён таксама заявіў, што 19 сакавіка спрабаваў пераканаць спецыяльнага прадстаўніка прэзідэнта ЗША ў Беларусі, што трэба быць вельмі асцярожнымі, размаўляючы з беларускім дыктатарам. Ён сказаў, што рэальныя дзеянні Лукашэнкі паказваюць, што ён не на йоту не набліжаецца да захаду, і паводле прэзідэнта Літвы намаганні ЗША па вызваленні беларускіх палітвязняў заслугоўваюць ухвалы. Аднак Лукашенка выкарыстоўвае і гэтую сферу ў сваіх мэтах. Я далей зацытую прэзідэнта Літвы. Бачачы, што яму выгадна гандляваць вызваленнем палітычных вязняў і разлічваць на выгаду ў іншых галінах, ён, наадварот, атрымлівае матыў саджаць у турмы яшчэ больш людзей, каб у будучыні мець гэты рычаг для атрымання яшчэ большай выгады. Гэта, я б сказаў, замкнёнае і вельмі заганнае кола. Ну і пакуль стала вядома, што замен на гэтае вызваленне знялі санкцыі з калійнай галіны, з Беларускалію і з шэрагу банкаў. А мы пакуль працягваем хронікі палітычнага тэрору ў Беларусі. У Слонеме мясцовага жыхара пераследуюць за падабайку 10-гадовай даўніны. Пад публікацыяй у сацыяльных сетках. Дзе гэты чалавек цяпер і што яму пагражае, высвятляў Ян Федарович. Жыхара Слонему кінулі за краты. Сілавікі заявілі, што знайшлі ў яго лайк на старонцы ў Аднакласніках, а да таго ж выявілі, што мужчына падпісаны на так званы экстрэмістскі контент. Мужчина в настоящее время является фигурантом уголовного дела. Проверочные мероприятия в отношении него продолжаются. Раней Сланімчук запісаў некалькі відэа, у якіх скардзіўся на ціск з боку следчых органаў. Найперш тыя звярнулі ўвагу на падабайку ў Аднакласніках, якая нібыта зневажае Лукашэнку. Са словаў мужчыны, нехта паставіў лайк з ягонага ноутбука яшчэ ў 2016 годзе. Начали трясти вот это все дело. Начали с меня, потом жену. В итоге детей начали тоже дергать уже в эту. И я им даже задал вопрос такой вот. Говорю, вот ребенок это лайкнул там у меня муж, да, ему было на тот момент там 5-6 лет там, да, если он лайкнул, что ему теперь, ну, так они мне сказали, он будет отвечать за это. Ему исполнится 20 или 18, совершеннолетний, и он и даже за это могут и посадить. 5 сакавіка жонку мужчыны без позвы выклікалі ў следчы камітэт. Яе дапытваў следчы з горадні, які не назваў свайго імя. Жанчыне пагражалі адабраць прыёмных дзяцей і звольніць з працы. Короче, довел он ее до истерики. Жена в слезах, плачет. Давление поднялось. Ей сейчас работать еще, людей возить в такси. Беспредел творится с Слонями. Ну и, наверное, не только в Слонине, а, наверное, везде такой. По всей Белоруссии. Чувствуют они себя героями в форме. Падчас праверкі ў жанчыны знайшлі падпіскі на рэсурсы, прызнаныя экстрэмісцкімі. Яе прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці і пасадзілі ў изолятар часовага ўтрымання. Там жа апынуўся ейны муж, які казаў пра жаданне напісаць скаргу на дзеянні следчых. Сілавікі ж цяпер публікуюць так званыя пакаяльныя відэа з мужчынам. Больше ничего сотрудники органов внутренних дел делать не имеют. Вот они копают там все глубже. Скоро, может быть, там, по примеру, например, шведа, будут судить за лайки и людей, уже находящихся на том свете. Вполне возможно. Пры гэтым міліцыянты не паведамляюць, за што менавіта супраць жыхара Слоніму завялі крымінальную справу і паводле якога артыкулу. Ян Федарович, Белсат. Гаспадарства, ў нашай студыі з'явіўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў, з якім таксама абмяркуем сённяшнюю падзею. Вітаем. Прывітанне.
Ну што ж, Віталь, напэўна, для цябе таксама радасная навіна вызвалення так. палітвязняў. Рэкорды, так сказаць, самая вялікая лічба з моманту ўсіх гэтых вызваленняў. Ужо вядомыя некаторыя імёны, але як думаеце, ці пакіне Лукашенка ўсё ж такі кагосьці на дэсерт, каб працягнуць гэтыя перамовы наступным разам і выгандліваць штосьці для сябе ўзамен? Ну, безумоўна, як мы і гаварылі ў ранейшых ўсіх аглядах, аналізах, гэта адразу ўсіх ён не вызваліць, ніколі такога не будзе. Трэба пакідаць, это яго адзіныя козыры. Калі ў Амерыкі козыраў шмат, то у Лукашэнкі толькі гэтыя закладнікі, як правільна іх называе амерыканскі бок. І мы ведаем, што зараз такі амерыканскі бок падвесіў такую, я б сказал, моркаўку, як в той прытчы, так, і альбо пернік, гэта магчымасць візіту Лукашэнкі ў ЗША. Я думаю, да гэтага візіту это ж не значит, што хутка адбудзецца. Это трэба будзе рыхтаваць. Это, дарэчы, трэба будзе здымаць яшчэ індывідуальныя санкцыі з яго, якія ў свой час былі Амерыкай уведзеныя з некаторых яго таксама чыноўнікаў. І гэты візіт, ну, калі все пойдзе, скажем, паводле плану, он можа адбыцца, ну, цягам года. До этого года, я думаю, яшчэ вот будзе некалькі партый, і можна прагназаваць, што вот якраз той візіт, этот пернік патэнцыйны, за які Лукашенко павінен імкнуцца, не толькі сустрэча з Трампам, не толькі там размова з Трампам, не толькі твіты, але і сустрэча з Трампам на тэрыторыі ЗША. Вось гэта будзе той, можа быць, маяк, да якога ён можа быць сапраўды, і то, што калісьці раней здавалася неверагодным, вызваліць усіх палітвязняў. То бок, на твой погляд, гэтая паездка Александра Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты магчыма толькі пасля вызвалення ўсіх палітычных зняволеных? Ну, я думаю, што да гэтага будзе амерыканскі бок імкнуцца, і там, калі ўжо ўявіць так гэтую сітуацыю, можа быць, калі все-таки да гэтага дойдзе, а тут шмат будзе перашкодаў, пазіцыя Расіі, там некая сітуацыя, вось, і сапраўды ці не памяняецца там пазіцыя ЗША, ці Лукашенко што-нибудь не выкіне, што можа все это сорваць. Калі все это не сорвецца, будзе да гэтага ісці, то мне здаецца, не абавязкова, што напярэдадні, а можа быць в той дзень візіта Лукашенко там урачыста, толькі ён прыедзе на амерыканскую землю, тут в Беларусі аб'явіць, што вот канчаткова ўсіх палітвязняў мы вызваляем. Гэта не абавязкова, але ну, да гэтага ідзе, і, ну, напрыклад, напэўна, сённяшнюю лічбу 250 нават самыя аптымісты не маглі прадказаць, бо апошнія былі там десяткі і гэтак далей. Здавалася, што нават нейкая, ну, застапарылася сітуацыя вакол вызвалення палітвязняў. Сёння мы маем такую даволі вялікую колькасць, што всіх для нас радасна, і што гаворыць, што амерыканскі бок настойвае ўжо больш актыўна. Я бы яшчэ адну звярнуў увагу, вот калі кажуць, вот амерыканцы, маўляў, нічога асабліва не важна, як гэтых людзей там, што іх, ну, выдвараюць фактычна з тэрыторыі Беларусі. На сёння мы бачым, што, ну, паводле тых дадзеных, якія маем на дадзены момант, толькі 15 чалавек паедуць у Літву. Мы яшчэ не ведаем, можа быць, яны і самі выказалі жаданне, ну, хутчэй за ўсё іх сапраўды выдвараюць, там, напэўна, будуць самыя вядомыя асобы, а астатнія застаюцца ў Беларусі. Я думаю, уже часам, цягам перамоваў, калі, ну, прагучала крытыка, в тым ліку, да амерыканскіх перамоўшчыкаў, чаму яны вот не ставяць гэтае пытанне, мне здаецца, яны зараз пачалі гэтае пытанне ставіць, і ўжо ўпершыню большая частка тых, хто вызвалены, застаецца ў Беларусі, раз яны выказалі такое жаданне, і я думаю, гэта, безумоўна, уплыў, ну, в тым ліку прэсы, грамадзянскай супольнасці Беларусі, якая ставіла гэта пытанне, і цяпер амерыканцы патрабуюць гэтага ад афіцыйнага Мінску. Ці атрымае Лукашенка статус пасярэдніка, перамоўніка, калі ўсё ж такі ўрэшце ён паедзе на гэта саміт міру Трампа, бо здавалася, што сёння ён всялякім чынам хацеў паказаць, нават прапанаваў абмеркаваць рэгіянальныя пытанні, і Венесуэлу, і Украіну, і вайну на Блізкім Усходзе. Ну, ему хочется показать, что он такі міжнародны палітык, што он всім цікавіцца, і без яго не абыдзецца, паслухаць яго меркаванне. Вось пасля этого Трамп будзе прымаць нейкія рашэнні, як паслухае таварыша Лукашенко. Все это, конечно, смешна, але, ну, сапраўды, вот я бы нават, можа быць, па-іншаму ацэніў гэта запрашэнне Лукашэнкі на гэтую Раду міра, якую стварыў Трамп, бо Коул, калі пра гэта заявіў, ён нездарма сказал, што, на жаль, папярэдняе запрашэнне Лукашенко не змог прыехаць, і гэтым ён як бы гаворыць: слухай, Лукашенко, кіраўнік Беларусі, мы тебе спрабуем адарваць ад Расіі, мы запрашаем тебе в Раду мира, мы даем тебе такую легализацию, мы даем тебе такую субъектность, а ты не можешь приехать. Да слухай, плюнь ты хоть раз на этого Путина, зараби ты самостойный крок. Приезд на Раду мира, сустрэнешься там с десятками палітычных лідараў, якіх ты в іншых абставінах ніколі не убачыш, паколькі ты нікуды не летаешь. Мы тебе даем такую послугу, ну так
выкарыстай гэта, пакуль мы такія добрыя, прыязджай на Раду міра. В дадзеным выпадку, канешне, можа Лукашенко і думае, што ён нечым чынам круціць амерыканцамі. Ну, у ЗША намнога больш магчымасцяў міжнародных, на самой справе гэта яны ім круцяць. Не ведаю, ён адчувае гэта ці не, но яго няма асаблівага выхаду. Цяпер, калі Расія настолькі яго прыціснула, амерыканскі трек для яго вельмі важны. Адкрыццё амбасадаў, нават размовы вядуцца, прынамсі пра гэта Александр Лукашенко казаў пра беспасярэднія авіярэйсы паміж Беларусі і Злучанымі Штатамі. Ці ўсё гэта пакуль далёкая перспектыва, ці наадварот мы можам ужо цягам гэтага года назіраць вось першыя такія крокі на развязанне вось гэтых пытанняў? Я думаю так, это цалкам магчыма даволі хутка, паколькі, ну, чыста там лагістычна, тэхнічна, ну, неяк, калі, скажем, не адкрыць, но неяк актывізаваць дзейнасць амбасады, там дыпламаты скажуць вельмі розныя ёсць ступені вот гэтай актывізацыі, таму не будзем гаварыць пра адкрыццё амбасады, але, можа быць, дойдзе да сапраўднага адкрыцця і да сапраўднага пасла, амбасадара, а не проста часова паверанага. Вось, і гэта, конечно, я таксама не ацэньваў бы як нейкую там саступку амерыканцаў. Я думаю, большасці беларусаў гэта спадабаецца, што не трэба будзе за амерыканскімі візамі ездзіць в Еўропу, там еўрапейскую візу цяжка атрымаць, а яшчэ в Париж ці там, ну, мне былі знаёмыя, хто вымушаны былі ехаць в Париж і в Іспанію, здаецца, толькі 2 амбасады давалі амерыканскую візу на той момант, 2 сталіцы. Вось, а тут, калі Беларусь адкрыецца, больш за тое, амбасада амерыканская, она будзе абавязкова праводзіць сваю інфармацыйную дзейнасць, будзе збіраць інфармацыю, будзе спаткацца з беларусамі, якія будуць прыходзіць там на сустрэчы, на нейкія там, ну, нават прыёмы, фуршэты, будзе в тым ліку збіраць праваабарончую інфармацыю. Это я хочу звярнуць на тую увагу, што в тым ліку гэта будзе мець пазітыўнае нейкае значэнне для беларускай супольнасці, праца амерыканскай амбасады ў Менску, а не толькі як, ну, нейкая легітымізацыя Лукашэнкі. Канешне, гэтае пытанне ёсць, што, ну, калі цалкам амбасада, то там павінны яны будуць пісаць сваіх даверчых лістах, што там даверчыя лісты ўручаюцца прэзідэнту. Там некалькі ёсць варыянтаў, дыпламаты тлумачылі, што часам можна даверчыя лісты вручаць там дзяржаве, не называць там чалавека прэзідэнтам. Ну, пасля таго, як Трамп его в твітах называе паважаным прэзідэнтам, так уже, можа быць, в этом сэнсе нічога уже не трэба асцерагацца. Так што, вот калі мы думалі пра тое, ну, што яшчэ зараз, на якія, скажем, крокі амерыканцы могуць пайсці, то раней заўсёды вот сваіх, может быть, адказах, аглядах я адказваў амбасада, магчымае авіазлучэнне, вось, ну і нейкія санкцыі супраць банкаў, якраз літаральна, колькі 20 хвілін назад прыйшла навіна, што знялі санкцыі супраць некаторых... З Міністэрства фінансаў. Да, амерыканцы некаторых беларускіх банкаў, хаця раніцай была інфармацыя наадварот, што в сувязі з еўрапейскімі санкцыямі карткі беларускіх банкаў в Еўропе не працуюць, і людзі, якія з гэтымі карткамі там Альфа-банка, яшчэ некага, яны фактычна не могуць імі карыстацца. Так што, ну, то, што амерыканцы знялі, это таксама чыста такое пераважна сімвалічнае значэнне, прыемнае зрабіць нешта афіцыйнаму Менску, нейкі ўплыў пазітыўны на беларускую там эканоміку, вот это, што амерыканцы зрабілі, не ўплывае. Это я даказваю, ну, нейкі свой тэзіс, што на самой справе большасць так званых крокаў ці так званых саступак амерыканцаў гэта в нейкай такой ідэалагічна-палітычнай сферы такой патетики. Лишние запонки подарим ему, ну, что еще, запросим его визит, который неведомо, коли отбудется, а за это он вызволяя 250 человек. Ну, здаецца, нормальный обмен таки. Спадарства. І Алесь Сіліч, наш корэспондэнт у Брюсселі, сочыць за рэакцыямі еўрапейскіх чыноўнікаў на вызваленне палітвязняў у Беларусі. Давайте перададзім яму слова і вернемся до нашай размовы ў студыі. Алесю, вітаем цябе. Прывітанне, Алесь. Добрый день, добрый солнечный весенний весновый день. Скажу, что здобывать комментарии было непросто, и пытание визита спадара Кола ў Менск, на жаль, не маў повестцы дня. Пару слов скажу про саммит. Это черговый Евротоп с уделом президента Украины Владимира Зеленского. У цэнтру уваги, як заўсёды, война России супраць Украины, далейшая падтрымка Киева. Абмяркоўваецца, у тым ліку, пакет дапамогі на блізу 90 мільярдаў еўро. Пакуль не ўзгоднены праз пазіцыю Угоршчыны зноў. Будапешт звязвае гэта з энергетычнымі інтарэсамі, што стала галоўным пунктам напружання на саміце зноў. Эта ситуация добра показывает, насколько складана сёння еўразвязак утрымліваць адзіную пазіцыю нават у ключавых пытаннях бяспекі. Паралельна лідары абмяркоўваюць сітуацыю на Блізкім Усходзе, у тым ліку вакол Ірану. Эскалацыя ў рэгіёне ўжо прывяла да росту цэнаў для энерганосьбітаў, што адчуваецца і тут у Еўропе. Таму асобная ўвага энергетыцы, бяспекі
поставок і підтримці економіки в умовах дорогої енергії. Як означало старшиня Європарламенту Роберта Мецаля, Європа мусить готова приймати нестандартні рішення, одночасово заховувати свою роль як моцного економічного гульця. Повищення конкурентоздольності непосередньо зв'язане з безпекою. Сьогоднішніх перемов у Мінську з уділом спецпосланника Злучених Штатів для Білорусі Джона Коула на порядку дня, як вже сказав, нема. На моє питання і просьбу прокоментувати ці перемови. Наприклад, прем'єр-міністрка Латвії Віка Силиня сказала, що вона ввогуле не в курсі, не володає інформацією про це, але дала огульний коментар на політв'язнів, сказала, що це потрібно, і політв'язні мусять все вийти на волю. Президент Литви Гітанас Науседа сьогодні в Брюсселі звернув увагу на роль Сполучених Штатів у безпеці Європи, підкреслив, що навіть з їх ділом вдалося домовитися про збільшення видатків на оборону. Значить, що нельзя одночасово лічити присутність американських військ у Європі, само собою зрозуміло, відмовлятися від уділу огульних діянь, коли говорка йде про безпеку. І вже про перемови з Олександром Лукашенко, і він так само виказався і вельми критично у стилі, що нельзя вести гэтую гульню, і вона вельми небяспечна і приводить фактично до такого замкненого кола. Я так само паспрабаваў атрымаць каменты наконт сённяшніх перамоваў у Мінску прэм'ер-міністра Люксембурга Люка Фрідена, чакаў хвілін 15 чаргі, але ён выслухаў пытанне, развярнуўся і проста сышоў. Челюсть от здзіўлення упала на грудь, не только у меня, але некоторых коллегов, такого тут давно не бачили. Ну, магчыма, прем'ер-міністр подумал, что я с БТ. Коллеги. Дзякуем, Алесь, дзякуем за гэтыя падрабязнасці і што спрабуеш атрымаць каментары, нягледзячы на тое, што сёння там у Еўрапарламенце адбываюцца іншыя падзеі і іншы саміт. Дзякуй вялікі і пераходзім да нашай размовы ў студыі, дзе з намі Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Ну што ж, рэжым Лукашэнкі атрымаў зняццё санкцыяў з Калію, з Беларусь Калію і беларускай калійнай кампаніі, з шэрагу банкаў Міністэрства фінансаў. А што цяпер? Ці як скарыстаецца Лукашенко гэтымі магчымасцямі? Ну, теперь самое главное, куда этот калий поставлять, маецца на ўвазе, безумоўна, поставляется, но логистика даволі долгая и складаная праз российские порты. Конечно, Лукашенко хотелось бы ближе, вот есть два варианта. Это литовский, это украинский. Давайте подумаем, як они на сёння выглядаюць. Пасля того, як президент Зеленский столькі за апошнія тыдні, месяцы нагаварыў про Лукашенко и про беларускую диктатуру и развернулся ў бок дэмакратычных сілаў, запросил Тихановскую у Киев, то бок маловероятным, что украинский вариант реалистичный. А Литва, недавно было принято по позову Литвы, Международный криминальный суд принял до разгляду справу супраць злачынства, які робіць рэжым Лукашэнкі, в тым ліку на тэрыторыі Літвы ён рабіў, як выдварэнне і так далей. І ясна, што з Літвой таксама наўрад ці тут магчымы зараз лёгкія перамовы. Дарэчы, варта звярнуць увагу, што спадар Коул перад Беларусю заехаў у Літву. І ўжо тут Беларусі Мінска он сказаў пра тое, што яго місія палепшыць адносіны Беларусі і Літвы. Я так думаю, про гэта яго прасіл афіцыйны Мінск. Мне такое ўражанне, што, ведаеш, Америка гэта зрабіла, так сказаць, на отчапіся. Просіце, мы, так сказаць, пагаворым там. Не думаю, што сапраўды Вашынгтон будзе настойліва патрабаваць, прасіць ад Літвы змяніць сваю пазіцыю. Паколькі это все-таки мало реалістычна на сёння, і Літва сябра Еўразвяза, который мае сваю пазіцыю. Мне здаецца, Лукашенко па сваёй такой постсавецкай сутнасці, ён трошки пераацэньвае уплыў і загады вашынгтонскага абкаму. Ён думае, што калі вашынгтонскі абком загадае брусельскаму райкому, то ім павінны адразу прыняць позу і выканаць. Это даўно няма, і тым больш этого няма пры Трампе, калі разыходжанне ўсё больш паміж ЗША і Еўропай. І ні в якім сённяшніх рэаліях немагчыма уявіць, што ЗША могуць загадаць Еўропе змяніць-ка выстаўленне да Лукашэнкі. Это абсалютна. І ЗША на это не будуць траціць сілы, разумеючы, што гэта нерэалістычна. Таму дарма Лукашенко там гэта, калі і просіць ад амерыканцаў, то яны, кажу, могуць на адчапіся, сказаць, да, мы паспрабуем, Кол пагаварыў агульныя словы з літоўцамі, сказаў, што мы выступаем за палепшэнне адносінаў Беларусі і Літвы, а хто супраць? Все выступаюць за палепшэнне адносінаў. На этом его місія і скончылась. Хай сам Александр Лукашенко шукае шляхі да еўрапейскіх лідараў для палепшэння гэтых стасункаў. Тым часам, спадарства, маем першыя кадры Кацярыны Андрэевай на волі. Я маю на ўвазе першыя відэакадры. Давайте зірнем, вернемся ў студыю.
Мы с Олесем Борисовичем, мы тебя чекаем, дорогая. Дякую велике, дякую за то, что вы сустракаете меня, и я вельми сама утешена, что я на воле, вельми счастливая. І дякую всім, хто намагання до цього прикладав. Нас вельми цього зустріли. Буду адаптуватися потихо, ну да, хутка зустрічі. Подумай, коли ласка, ты поедешь с нами одразу в Польшу, просто тебе закидываю, ну, что мы можем тебя забрать одразу в Польшу. Так что подумай сама, як там лічиш. Ось, але хутка побачимося, ми будемо чекати тебе там в шелтері. Добре? Так що хутка побачимося. Добре, побачимося. Обнімаємо тебе моцно, вельми рада. Пакуль. Спадарства, гэта была размова нашай галоўнай рэдактаркі Аліны Коўшык з Кацярыны Андрэевай праз аўдыёсувязь. Я так спадзяюся, што Аліна вельмі хутка сустрэнецца з Кацяй. Мы вельмі ўсцешаныя пачуць голас Каці на свабоды праз больш чым 5 гадоў зняволення. Віталя, працягваем нашу размову і хацеў бы звярнуць увагу на заяву самога Коўла адносна Александра Лукашэнкі і сусветна паважаны лідар, кажа ён пра Лукашэнку, і пра тое, што ім, то бок амерыканцам вельмі каштоўнае меркаванне Александра Лукашэнкі адносна вайны, якая зараз адбываецца на Блізкім Усходзе. Гэта ўсё для камераў, ці сапраўды амерыканцы тут кажуць праўду адносна гэтага? Ну не, это, конечно, и для камеры, но это такие, ведаеце, методы перамоваў. Вось, вот бачыце, Лукашенко там сказаў, напрыклад, а вот што ж вы ўсё летаеце не непасрэдна, летайце адразу ў Мінск. Гэтым ён як бы кажа, што трэба там авіязлучэнне наладзіць. З іншага боку, ён кажа, ну вот вы воюеце з нашымі сябрамі ці саюзнікамі, маючы на ўвазе Іран. Ён сказаў, тут таксама такой, ведаеце, псіхалагічны ход, маўляў, хоть вы воюете с нашими сябрамі, але мы з вами сустракаемся, бачыце, ідзем вам насустрач, ацэніце гэта, заплаціце мне за гэта, што я не лічу вас ворагамі, а я, не гледзячы на то, што вы робіце з Іранам, я все-таки з вами сустракаюся. Ну, а Кол в адказ таксама мінімальнае, што можна ему зрабіць, не абяцае ніякіх там палітычных рашэнняў, а гаворыць нейкія кампліменты Лукашэнку, калі бачыць, што той на гэта рэагуе, і за гэта можна нешта взяць. Дарэчы, калі ўж браць гэтую історыю з Іранам, то мне такое ўражанне, што і яно, ну, пацверджваецца нейкімі дадзенымі беларускай замежнага гандля, беларускага гандлю з замежнымі краінамі, што там больш Лукашэнку не сам Іран хвалюе, а, напрыклад, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, з якімі там туды экспорт Беларусі на 3 мільярды, з'яўляецца найбольш, ну, в рэгіёне намного большым партнерам, чым Іран. З Іраном там ввогуле неістотныя сумы, там 500 мільёнаў. Гэтую статыстыку падавала Белта, вось наш эканамічны аглядальнік Сергей Чалы ў сваёй праграме спраўдзіў на сайце Міністэрства фінансаў Арабскіх Эміратаў, і лічба зусім іншая ў разы адрозніваецца. Там, конечно, такой нейкі схаваны этот экспорт, яны, карацей, відаць, што беларускіх нафтапрадуктаў, которые ідуць туды. Ясна, што это такая нейкая містыка, в тым сэнсе, што, відаць, пад шыльдамі туды. Але нават не толькі гэта, а вядома, што Арабскія Эміраты, Саудаўская Аравія з'яўляецца месцам, дзе, ну, як сцвярджаюць шматлікія нашы расследавальнікі беларускія, менавіта там Лукашенко мае свае фінансавыя інтарэсы. То бок в гэтым процістаянні в рэгіёне намнога ўжо даўно менавіта супернікі Ірана в гэтым рэгіёне, суніцкія дзяржавы, вось, супраць шыіцкага Ірана, яны якраз з'яўляюцца большым саюзнікам Лукашэнкі. Гэта Эміраты, гэта Саудаўская Аравія, Катар, вось, і якраз больш за іх. То бок, то, што он прыкідваецца, што он так хвалюецца за Іран, там можа быць еднасць ёсць як саюзнік Расіі, але менавіта інтарэсаў намнога больш у іншых краінах рэгіёна. Я б хацеў бы яшчэ зачытаць, ёсць паведамленне з польскага міністэрства замежных спраў, якое вельмі вітае вось сённяшняе вызваленне палітычных зняволеных. Паспрабую зараз перакласці адразу. З вялікім задавальненнем мы прымаем інфармацыю о вызваленні такой вялікай колькасці асобаў з беларускіх турмаў і о тым таксама, што усе яны большай ступені застаюцца на тэрыторыі сваёй айчыны, то бок это вельмі добры крок у гэтым кірунку, і мы, конечно ж, мы вельмі цэнім вось гэтыя
усе высілкі, якія былі зробленыя з боку і амерыканскага, і беларускага боку у часе гэтых размоваў. Разам з тым, Віталь, мы ведаем, што пакуль не было інфармацыі аб вызваленні самага вядомага беларускага грамадзяніна і польскага паходжання журналіста Анджэя Пачобута. Сёння Максім Рыжанкоў у тым ліку наведаваў беларуска-польскае памежжа, дзе заяўляў пра тое, што мы чакаем першых крокаў з боку нашых заходніх калегаў. Чаму ўсё ж такі Лукашенка не ідзе вось на гэтыя перамовы з Варшавай і не вызваліць Анджэя Пачобута, каб нешта ўжо хоць штосьці адбывалася ў гэтым? Конечно, Пачобута як каштоўны ресурс, калі мы уже кажам пра тое, это не мы цынічна кажам, а это цынічна так Лукашенко да гэтага ставіцца, што палітвязні альбо менавіта закладнікі гэта ягоны палітычны ресурс, то Пачобута Лукашенко не хоча вызваляць в агульнай, скажем, колькасці в агульным натоўпе. Ён хоча, канешне, за яго атрымаць асобную нейкія дамову, кажучы уже гэтымі амерыканскімі словамі big deal з Польшчай. Ну і там как-то не знаходзіць пакуль агульнай мовы. Памятаеце, ты мне как-то вспоминал уже в неким эфире, что чему мой прогноз не справился. Сыходило все до того осенью, что уже Пачобута вызвались. Там все как бы, что... Ты сказал про 7 листопада. Да, что-то там не супало, и тут варто признать, что да, некие нешаканности засюды уже каждый раз трэба з асцярожнасцю ўказаць нават нейкія відавочныя рэчы. Значыць, па Пачобуту яны хочуць нейкую асаблівую здзелку з Польшчай. Ясна, што менавіта ён не будзе в такой, што называецца, вялікай групе вызваленых, а неяк гэта будзе асобны трэк. І тут, відаць, калі амерыканцы кажуць і пра яго, афіцыйна Менск адказвае: нет, па Польшчы у нас будуць свая гісторыя, так што давайте мы з імі дамовімся, а вы тут, маўляў, не лезьце. Калі нават, часам кажуць, чаму амерыканцы не патрабуюць там, акрамя вызвалення палітвязняў, я уже сказал, что выдворение уже американцы фактично спынили, я думаю, это менавіта іх не ўплыў. Чаму они не патрабуюць там спынення рэпрэсію? То, что всім бы нам хацелася, калі уже Америка так цісне, не цісне, а скажем, дамаўляецца з Лукашенком баш на баш, нейкі обмен, то я-то думаю, мало что нам там хочется, например, каб в Китае не было рэпрэсій. Что можа Америка зрабіць? То в дадзеным выпадку яны, напэўна, ставілі такое пытанне, я думаю, безумоўна, але, то, что называется официальный Менск, уперся, это не лезьте, гэта мы не зробім, гэта наша справа. Американцы в своих перамовах, значит, спрабуюць даць вынік, спрабуюць добіцца то, што рэалістычна. А тады ёсць сэнс працягваць гэтыя перамовы бясконца, бо будзе бясконцая колькасць палітычных зняволеных. А американцы ставят на мэты вызваліць усіх палізняволеных. Так. То гэты працэс можна расцянуць на гады. Нет, я кажу, ёсць нейкія рэчы, якія, мы уже бачым, што колькасць павялічваецца, і то, што мы пачатку нашай размовы казалі, што візіт Лукашэнкі можа быць тым, рубіконам, ці што, калі все-таки американцы запатрабуюць как бы канчатковага вызвалення. А Лукашенко же он все-таки то, што працягвае рэпрэсіі, таксама гэта нейкая такая аксіома, якая не абавязкова будзе вечная. Калі ён убачыць, што па нейкіх прычынах ён падумае, што няма пагрозы ягонай уладзе, ён можа іх і спыніць. Ён дасюль яшчэ адчувае, хаця здаецца, ўжо настолько все выпалено, настолько все в Беларуси спокойно, люди разумеют, что любая проява оппозиционности может привести в тюрьму. Для этого ён и павінен падтрымліваць рэпрэсіі, каб гэта адчуванне в грамадстве жыло. Але, можа быць, там яны стануць больш ціхімі. Уже зараз мы бачым, што гэтыя рэпрэсіі, якія працягваюцца, яны не прапагандуюцца там прапагандай афіцыйнай, пра іх не паведамляюць, як там то было ў 21-22 годзе прапагандысты, няма гэтых здымкаў губазіка каля дзвярэй. Яны уже зараз ціхія. Только праваабаронцы пра гэта паведамляюць, то нават цяжка эту інфармацыю вылавіць. Яны, бачыце, уже не хочуць свету хваліцца, што мы праводзім рэпрэсіі, яны хочуць іх хаваць. Лукашенко чарговы раз хацеў падкрэсліць, што да вызвалення людзей з турмаў не мае дачынення ніякіх дэмакратычныя сілы Беларусі, што это выключна ягоны жэст добрай волі, і ці не таму сёння Коул выказаўся пра тое, што камунікуе беспасрэдна толькі з Трампам і з Лукашэнкам. Я, дарэчы, пакуль ішоў, спрабаваў знайсці нейкі арыгінал гэтага адказу Коула, бо, там адразу з перакладу. Англійскай валодаю, і немагчыма пачуць. Адразу пераклад, і людзі заяўляюць, што там пераклад быў не зусім адэкватны проста па часе.
он не мог столько сказать. Он сказал 2 фразы, а переклад там на 5 фраз, там некое про тех, кто вмешивается, ну, карацей, может быть, Коул так и не говорил, так что это треба нам улічваць при тым, что мы это абмярковываем. Але в целом, конечно, ну, калі у человека так пропагандистски пытаются у любого, а кто на вас уплывае при приняцці нейкіх рэпрэсій, нормальная реакция у его сказать, что никто, кроме президента Трампа, кто на меня может уплывать. Это мы вырашаем. Это нормальный отказ, просто он, напевно, мог не задумываться, как он будет представленный у белорусской пропаганде. Вось. И, ну, можно сказать, что мы можем згадать, коли с факту твит Коула, коли на некую там не помню чью реакцию, что вось такие-то там демократичные силы поудзельнічалі у Про Валера звальненні. Цепкалу гэта Да, гаворка это было про вялася акурат про про Цепкалу, бо да, ён сцвярджаў, што ён застэлефаноўваецца з Коулам і кансультуе яго адносна вызвалення палітыкі. Может быть, и сегодня Коул имел на увазі именно таких людей, как Цепкало, которые каждый крок американцев представляют, что это не их особистые досягнения, что они там на сувязі с Трампом и говорят Трампу, что робить. Конечно, Коул ну, на это отреагировал негативно и кажет, что ну, это решение принимаю только я и Трамп, и это отповедает истине. И это не то, что там неким чином ну, принижает там, демократичные силы. Ясно, мы ведаем, и они находятся на сувязі, але ну, и перабольшивать гэты ўплыў таксама не варта. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў госцем нашага эфіру. Ну, гаспадарства, я нагадаю, што спіс людзей, асобаў, якіх вызвалілі з беларускіх турмаў і праўдападобна вывозіць у Літву, з'яўляецца пацверджанні. Гэта Кацярына Андрэева, Дзяніс Жалезка, Мікіта Залатароў, Кірыл Казей, Александр Козляка, Дмитрий Кубаров, Миколай Куляшов, Насталойка, Сергей Маушук, Алексей Мельников, Эдуард Пальчес, Марфа Рабкова, Ким Самусенко, Валентин Стефанович и Павел Шпетны. Гаспадарства, пакуль такія звесткі маем, ну а хіба яшчэ больш інфармацыі ў нашай каляжанкі Аліны Коўшак, кіраўніцы беларускай рэдакцыі тэлеканалу «Белсат», якая знаходзіцца ў Літве. Аліна, вітаем табе слова і распавядзі, калі ласка, дзе ты цяпер знаходзішся і што адбываецца. Прывітанне, калегі, можаце здзівіцца, так, мы змянілі кропку і зараз знаходзімся у тым месцы, куды павінны прывезці нашых вызваленых палітвязняў. Гэта нейкі прыватны сектар, вакол невялікія такія прыватныя дамы. Мы дакладна не ведаем, дзе будуць размешчаныя нашыя палітвязні, але тут сабралася багата журналістаў, актывістаў і людзей, якіх вы добра ведаеце, у тым ліку Зміцер Дашкевіч. Мы акуратна падтрымаем нашага аператара, каб ён не спатыкнуўся. Прывітанне, Зміцер. Сёння у нас добрыя навіны. Я думаю, што для цябе асабліва ўражваюць, яны цябе асабліва кранаюць. З якімі эмоцыямі ты сёння пачуў пра тое, што вызвалілі 250 палітвязняў? З аблегчэннем, радасцю. Весь час пасля свайго вызвалення мы чакалі, спадзяваліся вось-вось, усіх вызваляць, кагосьці вызваляць. Чакаем нашых сяброў, братоў, асабліва я чакаю свайго сябра Эдуарда Пальчеса, вельмі рады, што ён ёсць. Вельмі рады за ўсіх людзей, за іх сем'і, за родных. Заўсёды за іх маліліся і молімся, каб Господ кожнага падтрымоўваў у камерах, в изолятарах, в карцерах, гэтых жудасных ледзяных умовах, у голадзе і холадзе, каб людзі вытрымалі і вярнулись да сваіх любімых. Зміцер, жонка Эдуарда, тут у Вільні, у яго нарадзілася падчас зняволення дачушачка. Ці ты думаеш, што могуць яны прыйсці сюды, сустракаць Эдуарда? Ведаеш нешта? Не ведаю. Мы ведаем, што 235 чалавек засталіся ў Беларусі. Паводле цябе, ці гэта добры сігнал? Што гэта азначае? І мы тым больш не ведаем тых асобаў, якія засталіся. Ну, я так разумею, не ўсім далі права гэтага выбара, хто застанецца, хто не застанецца. Ну, нас не пыталі, хочаш ты, не хочаш. Мне самому заставалася 20 дзён дасядзець гэты шараговы тэрмін. І мы спадзяваліся, што я буду мець магчымасць дасядзець, неяк жыць з сям'ёй. Канешне, мы хацелі б жыць у Беларусі. Ну, такой магчымасці, такога выбара ў нас няма. Рады за тых людзей, якія засталіся, сапраўды, ну, гэта сведчыць пра тое, што амерыканцы займаюць такую больш рашучую пазіцыю. І гэта добра. Ну, у любым разе, хто застаўся, хто тут, галоўнае, каб людзі былі жывыя, здаровыя і са сваімі сем'ямі.
казалі шмат пра збліжэнне адносінаў Беларусі Злучаных Штатаў, а таксама Беларусі і Літвы. Вось па тваіх прагнозах, пра тваіх адчуваннях, чаго можна чакаць. Мы ведаем, што знялі санкцыі, у тым ліку на калійку. Гэта бадай адно з тых санкцый, які балелі найбольш Александру Лукашэнку. Ці гэта прывядзе таксама можа прывесці да нейкіх рухаў і памяншэння ціску ў краіне? Ну, напэўна, я не спецыяліст па санкцыях. Ёсць людзі, якія даследуюць эканоміку, уплывае гэта, не ўплывае. Ды нават спецыялісты спрачаюцца, наколькі гэта мае эфект. На маю думку, санкцыі гэта больш такі маральны ўчынак, маральная пазіцыя цывілізаванага ўраду, які не можа проста заплюшчваць вочы на гвалт, жудасны тэрор, які робіць маньяк, які захапіў уладу. Гэта проста маральная пазіцыя, якая дэманструе, што мы цябе не падтрымліваем, мы з табой не ручкаемся, не абдымаемся, не даем табе граматы, таму што ты маньяк. Мы цябе не прызнаем. Наколькі можа змяніцца пазіцыя радыкальна? Ну, мы бачым, што Лукашенко проста гандлюецца, прадае за чарговыя пакеты адмененых санкцый людзей. Проста іх прадае. І кожны дзень, я ведаю, арыштоўваюць, і мы пра гэта не чытаем, пра гэта не пішуць. Пераважная большасць людзей, іх сем'і, якіх арыштоўваюць, баяцца пра гэта казаць і не кажуць. Мы пра гэта не прачытаем у незалежных СМІ, але кожны дзень Беларусі арыштоўваюць людзей. Тэрор гэты працягваецца. Тое, што Лукашенко гандлюе, ну, добра, што выходзяць палітвязні. Можна па-рознаму ацэніць гэты гандаль, але, на жаль, рэальнасць такая. Тэрарыстычная групоўка захапіла невіноўных людзей. У сучасным свеце нават такая дзяржава, як Ізраіль, можа быць, з адной з самых моцных армій у свеце, вымушана дамаўляцца з тэрарыстамі Хамаса і нават за мёртвыя целы нешта аддаваць. Тым больш, добра, што нехта выцягвае людзей з палону. Гэта сапраўды неабходна, бо мы ведаем, што гэта вельмі цяжка вытрымаць у тых умовах, які ёсць. Літаральна сёння Мікалай Статкевіч зноў расказваў пра тое, як яго там катавалі, як пазбаўлялі доступу да лекаў і гэтак далей. І мы ведаем, што Анджэй Пачобут зараз у цяжкім стане. Палякі ўсцяж спрабуюць яго вызваліць, не атрымалася. Будзем глядзець, што там, хто выйдзе, у якім стане людзі. Спадзяемся, што хутка мы іх тут пабачым. Зміцер, дзякуй вялікі, радыя цябе бачыць. Дзякуй вам, дзякуй всім гледачам Белсата за падтрымку заўсёдную, малітвы. Будзем разам. Будзем разам, дзякуй вялікі. Шановне гаспадарства, мы крочым далей. Я бачу тут яшчэ аднаго былога палітвязня. Улад Лапковіч, прывітаннечка. Глядзіце, хто тут прыйшоў. Чалавек, які ўжо 3 месяцы на волі. Добрый дзень, рады вітаць. Мы вельмі рады цябе вітаць, выглядаеш нашмат лепей. Ну, сапраўды, 3 гады ўжо фрызуру першую зрабіў на волю. Вельмі рада на фотаздымку, які апублікаваў Джон Кол, была пабачыць Марфу Рабкову. Штосьці ведаеш больш, ці атрымалася ўжо пагутарыць? На жаль, яшчэ не. Вось все ў чаканні, і гэта сапраўды такі цудоўны момант. І я уяўляю, што перажываюць мае калегі, таму што сам літаральна 3 месяцы назад быў у такой же самай сітуацыі. І гэта сапраўды надзвычай хвалюючы момант. Вельмі цудоўна то, што вызвалілі і Марфу, і Насту Лойку, таму што жанчынам, безумоўна, вельмі цяжкіх умовах там знаходзіліся. Я уяўляю, праз якія катаванні і пакуты яны праходзяць. І таму гэта цудоўна то, што і Марфа, і Наста ўжо будуць з намі літаральна з хвіліны на хвіліну. А Валентин Стефанович? Валентин Стефанович таксама на волі, но ён малайчына, ён трымаецца. Я пагутарыў толькі з ягонымі роднымі, з ягонай жонкай, павіншаваў яе. Мы, конечно, все ў вялікім хваляванні, таму што Валентин цудоўны чалавек, выбітны праваабаронца і вельмі добры сябра, і той, што ён прайшоў гэты шлях вельмі годна, ён проста малайчына, і цудоўна, што ён таксама з хвіліны на хвіліну будзе тут з намі. Шановне гаспадарства, мы тут усе ў чаканні. Я думаю, што асабліва для вас абняцца пасля вось гэтых гадоў зняволення на волі. Конечно, я памятаю той момант, калі я гаспадара Алеся Беляцкага змог абняць, і гэта сапраўды такі вельмі натхняльны момант і вельмі важны ў жыцці нас усіх, і нам усім разам сустрэцца.
А вось як праваабаронца, як ты ацэньваеш тое, што адбылося зараз? Я лічу, што жыцці людзей яны надзвычай важны, і гэта надзвычай важна, што яны на волі і што яны будуць са сваімі сем'ямі, і гэта самае галоўнае, самае каштоўнае. Але тое, што мы зноўку назіраем прымусовую дэпартацыю, гэта, канешне, безумоўна, злачынства і працяг катаванняў, і тое, што людзі яшчэ застаюцца за кратамі, амаль 1000 чалавек, кажа аб тым тое, што вельмі важна, каб мы далей працягвалі нашу працу, каб яны былі вызвалены. Уладзь, ну вось глядзі, 250 чалавек звольненыя, 15 дэпартаваны. Ну, выглядае на тое, што дэпартавалі такіх найбольш значных, найбольш гучныя прозвішчы. А тыя, хто засталіся ў Беларусі, гэтыя прозвішчы мы не ведаем. Але вясна, напэўна, ведае. Весна працуе, мы збіраем гэтыя прозвішчы. Вельмі важна іх всіх верыфікаваць, каб не было траўмаў і надзеяў, і таму мы будзем вельмі над гэтым працаваць. Мы збіраем і фармуем гэты спіс. А вы не атрымалі спіс ад амерыканцаў? Не атрымалі спіс ад амерыканцаў. А я думала, што у весны такія добрыя сувязі. У нас добрыя партнерскія сувязі з рознымі крыніцамі, але пакуль мы іх сёння праверым і не спраўдзім, бо трэба разумець, што беларускі бок вельмі часта парушае тыя дамоўленасці, якія ёсць, і таму спіс трэба спраўджваць. Зразумела, дзякуй велізарны. Застаемся тут на сувязі, чакаем нашых блізкіх, нашых сяброў, нашых калегаў. Я хочу толькі сказаць, што па дарозе сюды нам удалося пагутарыць з Кацярінай Андреевай. Я спадзяюся, што калегі вам ужо паказалі гэтае відэа. Голас Каці вельмі бадзёры. І скажу, што яна не змянілася ні на трошачкі. Яна адразу пачала ўсім дзякаваць, сказала, што ўсё цудоўна, што яна так рада быць на волі. Так што спадзяюся, што неўзабаве мы пабачымся ўжо ўжывую. А вось зараз вы можете паглядзець гэта відэа. Мы с Олесем Борисовичем, мы тебя чекаем, дорогая. Дякую вялікі, дякую за то, што вы сустракаеце мяне, і я вельмі таксама ўцешаная, што я на волі, вельмі шчаслівая. І дзякую тым, хто намаганні да гэтага прыкладаў. Нас вельмі цёпла сустрэлі. Буду адаптавацца паціху, ну і да хуткай сустрэчы. Подумай, коли ласка, ты поедешь с нами одразу в Польшу, просто тебе закидываю, ну, что мы можем тебя забрать одразу в Польшу. Так что подумай сама, як там лічиш. Ось, але хутка побачимся. Добре, побачимся. Обнимаем тебе моцна, вельмі рада. Пакуль. Гэта была Аліна Коўшак, галоўная рэдактарка Белсату, якая знаходзіцца ў Літве і, уласна, спадзецца сустрэць палітычных вязняў, якіх не пакінулі ў Беларусі, якіх вывезуць у Літву. Мы абавязкова яшчэ будзем звязвацца і паказваць вам тое, што адбываецца. Ну а праваабарончы цэнтр «Вясна» таксама просіць паведамляць сваякоў вызваленых палітвязняў, можа быць, падзяліцца імёнамі тых людзей, якіх вызвалілі, але якія засталіся ўнутры краіны. Спадарства, гэта спецыяльны эфір Белсату. І першыя такія вызваленыя, першыя прозвішчы ўжо з'яўляюцца у нашых калегаў. Выданне «Наша Ніва» прыводзіць першы спіс вызваленых палітычных зняволеных, якія застаюцца ў Беларусі. Таксама ёсць інфармацыя пра вызваленне журналіста Дмітрия Новажылава, які апошнім часам працаваў у інфармацыйным агенцтве «Белапан». Нашых калег разграмілі, прызнаўшы іх экстрэмістамі, і у выніку яны ўжо будучы за мяжою зрабілі інфармацыйнае агенцтва. Позірк. Вітаем на волі нашых калегаў. У нашай студыі ўжо завітаў Вячеслав Сіўчык, адзін з кіраўнікоў руху салідарнасці «Разам». Спадара Вячеслав, вітаем вас. Добрый день. Конечно ж, радасныя навіны, тым больш у 20-ю гадавіну плошчы 2006. Напередодні 20-й гадавіны площади 2006, потому что площадь 2006 – это 20 соковика лишь. Вы абсолютно маете рацию. Первое, я хотел бы долучиться до тых словов Миколы Статкевича, которые уже есть в прессе. Я так само вітаю кожного, хто сёння атрымаў магчымасць свабоды. І сапраўды, это гонар беларускай нацыі, это сапраўды людзі, которые прайшлі праз абсолютно нелюдскія умовы атрымання, еще в самом лепшем выпадку. И, конечно, хотелось пожидать бы, в первую чергу, двух рэчаў, так, каб персонально со всеми, и кто депортованы на Захад, и ты, кого мы еще не ведаем, и кто быццам бы вызволены в Беларуси,
Вот, все было добро, в первую чергу, со здоровьем. Вось, бо турма это есть турма. Ну и другое, как все-таки спынился террор и репрессии супраць белорусского народа, потому что, не глядя то, что сегодня вельми радостная дата, амаль что всех, кого привезли в Литву, я веду асабіста, шмат там людей, которые десятки годов змагались за правы белорусского народа, за демократию, незалежность. Вось. Але ж абсолютно, конечно, страшно, то, что репрессии не спыняются ни на день. Вось. І, на мой погляд, вони просто йдуть по разнарації, як це було в сталінські часи. Ці гатовы ўсё ж такі Лукашенко перагарнуць старонку, як ён сам гэта называе, і перастаць пераследаваць, улічваючы, што шмат што яму паабяцала амерыканская адміністрацыя, вось калі ён быў у Дрыбінскім раёне, складвалася ўражванне, што нейкім чынам ён і тлумачыўся, чаму ён мусіць вызваліць гэтых палітвязняў, і маўляў пра тое, што казаў, што час ідзе, мы мусім неяк жыць. Я все-таки тут скептик на конт Александра Лукашенко. На великий жаль, мы живем в предвоенной Европе. И я одним только могу потлумачить вот этот террор и репрессии, про которые я постоянно кажу на студии Белсата. И на великий жаль, занижается колькость ахвяр этого террора по разных причинах. Так сам про это сейчас скажу. Так вот, я только одну причину бачу. Это не 2020 год. Это уже было, правда, давно так. И там с Лукашенко Соловьев давно выдавил, что вы же понимаете, это же не Москва, а американцы. Так, Лукашенко тогда покивал, это уже несколько годов прошло. Так. Вось. Больше того, ключевых-то акторов того передопошнего выборчего фарса давно уже вызволили. Так. А чему этот террор? Отказ, на мой погляд, лежит на поверхне. Это подрыхтовка Москвы про лукашенковскую банду до Сусветной войны. И эта речь тому будет протягиваться, потому что стоит задача мобилизации белорусов на эту войну. Вось, и тому это террор. Это як страшно. вы лічыце, што амерыканцы не прагаворвалі гэтае пытанне з Александром Лукашенком, бо у кантэксце перамоваў з Масквой, напэўна ж, Лукашенко вельмі часта ЗША называлі як пасярэдніка для дыялогу з Путиным. Между іншим, он и является не только посередником, так, он еще является додатковым каналом информации для администрации Злучених Штатов Америки, потому что, вот, поглядите, так само парадокс. Все депортованные и вызволенные, нават Микола Статкевич, який отмовился выезжать из Беларуси, это просто подвиг сапраўды, он в певной ступени ломает схему террора супраць белорусов, просто этим своим велимужным поступкам. Так вот, они обовязаны своей свободе персонально Дональду Трампу. Але ж я штось асабліва не бачыў, так, ну, гэта как-то не гучала в незалежнай прэсе. Чаму? Таму што дастаткова сур'ёзная кампанія ідзе, так, асабліва пасля ударов по Ірану, так, менавіта супраць персонально Дональда Трампа. І это таксама цяжкая рэч. І тут яшчэ адзін момант ёсць. Ведаеце, ну не люблю я гістарычныя аналогіі, але ж тут таксама ж был такі сумны юбілей 105 гадоў Рижскому миру. Так вот, в адрозненне от Украины, Беларусь там не была представлена. Украина была представлена. Але розніцы-то асаблівай не было. Самое еще важное вот этих перемов, которые ведут американские... Мусим оборваться, Вячеслав, у нас есть у Литве, мы перенесемся Коушек, туды на хвилиночку и вернемся до нашей размовы. Я только одну тезу скажу, и все, можно заканчивать. Ну, мы Алина, как-то... Секунду. Дорогие сябры, мы в эфире. Алина, ты ў эфіры, кажы, калі ласка. Мы вяртаемся ў Вільню, чакаем на прыезд палітвязняў. Я думаю, што гэта адбудзецца ўжо ў бліжэйшых хвілін 15 па тых разліках, якія ёсць, але ўжо са мной Павел Вінаградаў. Прывітанне, Паша. Добрый день. Яшчэ нядаўна мы цябе віталі, а сёння ты вітаеш нашых калегаў. Каго найбольш чакаеш? Так, ну давай, Андреева, Пальчис, Стефанович, Лойко. Вот это люди, которые, ну, на которых, из некоторых, на которых я вообще ориентировался в тюрьме. Вот как они себя ведут, я вот всегда хотел быть такими, как они. С кимсьці з іх ты сустракаўся? Нет, вообще ни с кем не пересекался. Что я узнавал про них, это было, то есть, либо от каких-то других заключенных, либо из статей моего любимого муковозчика, потому что я получал более-менее регулярно советскую Белоруссию, и я там узнавал про то, какие они враги. Когда я читал про то, какие они враги, я понимал, что все классно. Паша, як у тебя на воле справы? Расскажи, атрымалася адаптавацца, чым займаешься? Значит, я полностью
легализовался. У меня теперь есть ВНЖ. Сделали за 4 месяца, обещали за 2 недели, но все равно нормально. Я сделал себе паспорт иностранца, и теперь могу куда-нибудь ездить. Пока, правда, ездить никуда нет возможности, но вообще чисто теоретически могу. Тоже пришлось объяснить мне литовскому правительству, почему мне нужен паспорт. Я им объяснял, что у меня все украли в СИЗО КГБ. Теперь я даже зарегистрирован как индивидуальный предприниматель местной налоговой. Теперь я даже вчера вышел мой первый материал на Белсат. Я начинаю стричь людей, и у меня есть квартира, я сытый, я в тепле. І наскільки цяжка прыходзіць адаптацыя, вось калі выходзіш з такіх умоваў турэмных, пасля шмат гадоў, дзе цябе прыцянуюць, дзе цябе прыніжаюць, наколькі хутка ты дайшоў да сябе, хаця ты, Виноград, гэта, конечно, асобная гісторыя. Слушайте, послушай, у всех по-разному. То есть зависит от человека, зависит от того, как он там воспринял свое заключение, зависит от того, кем он был до этого. Тут кто-то адаптируется вот так вот, буквально там пару дней, что-то там попил, поел, поспал, и все уже нормально, это адаптировано. Я не знаю, может, кто-то не адаптируется никогда. Вот так вот. Навіна ў сённяшнім вызваленні, гэта 4-я хваля вызвалення, у тым, што 235 чалавек засталіся ў Беларусі. Дагэтуль мы не ведаем, хто гэта. Як ты асабіста ўспрымаеш такую? Во-первых, давай сразу, я завидую, что меня тоже не освободили меня в Беларусь. Вот, но как бы я, поскольку матерый гангстер, так и как бы скорее всего и не могло быть. Вот, меня все-таки выперли за границу, и там мой потерпевший Александр Григорьевич говорил, что те, кого без документов там убирают, это люди вообще, которые в стране не нужны, я их видеть не хочу. Я его, в принципе, тоже видеть не хочу. Ага. Значит, я, конечно, очень рад и еще хотел бы посмотреть, кто там конкретно. Откровенно говоря, я не думаю, что кто-то более-менее медийный вышел в Беларусь. Вот что-то, мне кажется, что это такого не бывает. Ну, так вот, сейчас посмотрим. Дякую тебе, великий, застаемся тут. Все, вам спасибо. Чуть что, подходи. Сейчас Чакаем Катю. С Пальчесом обниматься, вот, да, с Катей, со всеми буду обниматься, будешь снимать, ну, в смысле, не ты будешь снимать, будешь микрофоном рядом тут делать, вот он будет снимать. Дякую, сябры, ви бачите, яка цудоўная атмасфера тут пануе. У добрым настрою, як заўсёды, Паша Виноградов. Читайте колонку Паша на сторонце Белсат.ТУ, ён будзе пісаць нам, спадзяюся, што тыдзень, а мы ідзем далей і глядзім, што тут адбываецца і хто тут яшчэ ёсць. Павялічваецца колькасць тых, хто прыехаў. Скажу я, што тут дастаткова халадно. Так, хто тут у нас яшчэ ёсць? А вось мы бачым Ігора Лосіка. Ігор, прывітанечка. Ігор не дае інтэрв'ю, кажа, але мы рады цябе бачыць. Ігор не дае інтэрв'ю, тут таксама яшчэ некаторыя з вызваленых палітвязняў. Бачым, яшчэ ёсць Андрэй Бастунец і Барыс Гарэцкі. Не уцякайце, сябры. Мы ідзем акуратна. Прывітанне, Андрэй. Віншую нас з добрымі навінамі. Так, насамрэч, гэта добрыя навіны, якіх даўно чакалі, да. І з нецярпеннем чакаем побачыць наших калег і сяброў на волі. Каго асабіста чакаеш? Ну, у Літву, наколькі я ведаю, з журналістаў прыедзе якраз Каця Андрэева, і зразумела, што яна так буду вельмі рады побачыць. Ну і Валентин Стефанович, Наста Лойка, там яшчэ ёсць звесткі пра нібыта вызваленне некаторых наших сябраў, але хутчэй за ўсё яны не ў Літву прыедуць, ці не прыедуць і застануцца ў Беларусі. Колькі на дадзены момант журналістаў застаецца за кратамі? У спісе, які вядзе Баш, было вось на сённяшні момант заставалася 28 чалавек, 28 медыасупрацоўнікаў. Мы дакладна не ведаем, колькі з іх будзе вызвалена сёння, ўжо вызвалена сёння. Але мы, і гэта іншы бок медаля, мы разумеем, што ўсё роўна вельмі значная колькасць нашых калегаў застаецца па-за кратамі, і што за кратамі, і што літаральна
цягам менш чым месяцу трое наших калегаў атрымалі велізарныя тэрміны 9 гадоў, 12, 14, нагул 6 атрымалі тэрміны, але трое атрымалі просто такія неверагодныя тэрміны. Давай нагадаем справы. Гэта была справа двух баранавіцкіх менеджераў былой выдаўня «Інтэкспрэс». Гэта Владимир Янукевич і Андрей Пакаленко. І гэта все-таки яшчэ одна вялікая справа, вялікі тэрмін. І зноў-такі ўсе трое атрымалі за змену дзяржаве, здраду, за здраду дзяржаве. Гэта Дабравольскі Павел, таксама он атрымаў вялікі тэрмін. Прычым, калі Володя і Андрей, яны увесь час заставаліся ў Барановичах, то Павел, ён у свой час вярнуўся быў у Беларусі і быў пакараны ўжо пасля гэтага. Таму трэба быць вельмі асцярожным, нават калі цябе вызваляюць. Мы ведаем, што ёсць ціск і народных тых людзей, які былі вызвалены і прымусова вывезеныя. І ёсць шмат фактаў, якія не агучваюцца публічна. Што ведае Баш? Так, насамрэч гэта так. Насамрэч мы ведаем, што акрамя вот такого непасрэднага пераследу існуе такое так называемая спецыяльная вытворчасць, калі нават тыя людзі, якія выехалі за мяжу, яны трапляюць пра крымінальны пераслед. І каля 100 такіх выпадкаў з 20-го году мы ведаем, калі менавіта журналісты траплялі пад такі пераслед. Гэта і ператрус у іх кватэрах, гэта і завочныя прысуды, і гэта ціск на сваякоў. І насамрэч зараз так вельмі цяжка атрымліваць пэўную інфармацыю, бо ўсё гэта звязана з магчымым ціскам на родных тых, хто ці ўжо знаходзіцца за кратамі, ці праходзіць па гэтай так званай спецыяльнай вытворчасці. Да, на жаль, мы атрымліваем менш інфармацыі зараз, значна менш, і нават тое, што мы атрымліваем, мы не заўсёды можам распаўсюдзіць. Мы глядзім на тое, што 235 чалавек застаюцца ў Беларусі. Гэта добры сігнал, але мы не ведаем, хто гэта. Ці вось кажаш пра тое, што могуць быць журналісты, і відаць, гэта менш публічныя людзі, такія таксама ёсць. Ну, безумоўна, і тое, што шмат людзей застаюцца ў Беларусі, гэта пацверджанне таго, аб чым размаўлялі, казалі раней, калі ўсіх прымусова вывозілі з краіны незалежна ад іх жадання. Цяпер па пэўных звестках усё ж такі пыталіся, ўсё ж такі запытваліся ў людзей, ці гатовы яны выехаць з краіны, ці гатовы яны застацца ў краіне. Ну, гэта добры паказчык. Я спадзяюся, што тыя, хто застануцца ў Беларусі, ўсё ж такі не будуць шкадаваць аб гэтым потым. Ну, сёння, прынамсі, тыя людзі, з якім дзякуй вялікі, Андрэй Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў, тыя людзі, з якім я сёння размаўляла, кажуць, што заздросцяць магчымасці застацца ў краіне. Прывітанне. Павел Северынец ужо тут з намі. Павел, чаму ты тут? Каго ты прыйшоў сустрэць? Я прыйшоў сустрэць усіх, хто прыедзе. Ну, найперш Эдуарда Пальчыса, мы з ім сябруем. В сяброўскіх адносінах мы таксама і з Настай Лойкай, яна яшчэ ў маладым фронце пачынала, і з Кацярынай Андрэевай, з Белсату. Класныя людзі. Многіх з тых, хто сёння прыедзе сюды, я не ведаю, але вельмі рады за іх і за іх сем'і. Павел, я бачу, што штосьці адбываецца. Мы пераключымся, пойдзем туды, вернемся абавязкова да нашай размовы. Таму, дарагія сябры, мы зараз ідзем і паслухаем. Відаць, там нейкая сустрэча, хтосьці прыйшоў, і ёсць нейкая інфармацыя пра тое, што адбываецца. Один момент. И не очень хотелось бы раскрывать эти... Я не даю комментариев в Белсат, можно, пожалуйста, я не буду в микрофон ваш говорить. Ну, окей. Но мы послушаем то, что вы кажете публично. Поэтому можно, пожалуйста, убрать микрофон? Ну, вы публично промовляете, тому я не буду убирать микрофон.
Поэтому я бы попросил просто уважительно относиться и не лезть с камерами к людям в лица, кто это не захочет. То, что я могу сказать сейчас, мы планируем, что автобус подъедет с этой стороны, и вот где-то здесь он остановится, и если люди захотят из него выйти и что-то сказать, то они выйдут. После этого они поедут дальше к дому, где уже где мы будем их встречать, регистрировать, опрашивать и оказывать необходимую помощь. Поэтому тоже после того, как автобус отсюда будет отъезжать, я бы очень вас всех попросил, насколько это возможно, не снимать, куда он дальше поедет, просто для того, чтобы, опять же, не было лишнего, ненужного внимания к шелтеру. Пока что на этом все. Когда будет называться времени, очень сложно сказать. Все зависит от того, есть ли у людей паспорта, потому что от этого зависит скорость их оформления на границе. Поэтому пока у меня эта информация нет. Еще не закончилась, насколько я знаю прямо сейчас. Я жду обновления. Как только оно будет, я обязательно скажу. Да еще на межи люди, да? Да. Всем спасибо большое. Дякую. Только будет информация. Вы бачыце, што мы атрымалі інфармацыю пра тое, што людзі знаходзяцца яшчэ зараз на мяжы і невядома, ці все людзі маюць дакументы, але мы чакаем таго, чтобы особы приехали сюды, і мы размаўлялі таксама са спецпрадстаўнічкай Літвы па справах Беларусі Астай Андрыскені, якая пацвердзіла тое, што досыць доўга афармляюцца палітвязні на мяжы. Хто мае ці хто не мае на дадзены момант дакументы, мы не ведаем. Ведаем, што сюды прыедзе аўтобус, і нас, як журналістаў, прасілі да таго, каб мы паводзілі сябе прыстойна. Абяцаем прыводзіць сябе прыстойна. Да нас далучаецца зноў Паша Северынец. Павал, радасны дзень сёння. Табе выбару застацца ў краіне ці з'ехаць не далі. Але гэта пэўны крок наперад у нашых стасунках за рэжымам, калі можна так сказаць. Насамрэч, тое, што вызвалі людзей, гэта цудоўна. Тое, што это адбываецца напярэдадні Дня волі, это вельмі знакава. Такія плыні вызвалення палітвязняў бліжэй да вясны 2006 года, яны, так сказаць, уздымаюць у беларускім грамадстве дух волі. І таму я спадзяюся, што і сёлетняе святкаванне Дня волі пройдзе з асаблівым значэннем для соцень людзей. Нягледзячы на тое, што ты вызваліўся не так даўно, але вельмі актыўна ўжо працуеш, праводзіш сустрэчы з беларусамі і зараз арганізоўваеш Дзень волі. Я думаю, што зараз добры момант, каб таксама заклікаць нашых гледачоў і гледачак, каб далучыліся, калі ласка. Дарагія сябры, любы той, хто прайшоў турму і вызваліўся, скажа вам, што рана ці позна гэты момант надыходзіць. Выходзім на волю. Як для чалавека, так і для народа, так і для краіны. Дзень волі для беларусаў надыдзе. Пакуль мы толькі ідзем да яго. І 25 сакавіка, альбо выходныя 21, 22, 28, 29, дзе гэта свята адзначаецца, мы можам зрабіць такі крок да волі. Выйсці на акцыю пад бел-чырвон-белымі сцягамі. Калі гэта немагчыма з нейкіх прычынаў, можна падтрымаць арганізацыю Дня волі донатам, ёсць спасылкі на зборы ў сацыяльных сетках. Калі ж і гэта немагчыма, калі ёсць людзі ў Беларусі, якія хацелі падзначыць, але не могуць, то ў гэты дзень мы з вами можам гучна размаўляць па-беларуску, усміхацца адзін аднаму, абдымаць сваіх сяброў, блізкіх, каханых. Спадарства, толькі што мы назіралі, як палітвязняў, якіх вызвалілі і вывозяць з Літвы, сустракаюць былыя палітвязні, сустракаюць паплечнікі, але час на гэтым паставіць кропку ў спецэфіры, таму што неўзабаве а 20:00 па Менску пачынаецца наше традыцыйнае выданне навінаў. Віталь Бабін вас ужо там чакае, а перайсці дзеля гэта патрэбна па спецыяльнай спасылцы, якая ёсць у каментары гэтай трансляцыі. Долучайтеся. Я толькі нагадаю, што са мной госцем быў Вячеслав Сіўчык, лідар руху салідарнасці разам, і я, Юлія Лабанова, правяла для вас гэты эфір. Да сустрэчы.